Гузік, ганак, швагер, Гэтсбі. Што з гэтым рабіць? Як жерабца зрабіць маржом? Як коня зрабіць маржом? Ага, вось я зраблю гэта, вось і думайце потым. Я думаю заўсёды пра чытачоў. Для каго я перакладаю тады гэтыя кніжкі? Ты свой твор назаўжды перадаеш выдавецтву? Такое атрымліваецца, правда? Усё, што мы перакладаем, мы робім у свой вольны час па загадзе душы. То бок можна сказаць, што на беларускую мову цяпер перакладаюцца шмат кніжак. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай». Сёння мы здымаем падкаст з перакладчыкам Сергеем Матыркам. Мы паразмаўляем пра ўсё і не пра ўсё, і пра тое, што пераклалі, і тое, што не пераклалі. І наогул чым займаюцца яшчэ перакладчыкі. Прывітанне, Сергей. Здаров. Мне цікава вось такое адразу. Як ты распавядзеш мне, чым ты займаешся? То бок ты ўспрымаеш сваю прафесію перакладчыка як перакладчык, ці ўсё, што неяк па-іншаму гэта можаш пісаць? Што ты робіш? Я гэтым пытаннем задаваўся даволі часта. На кожным этапе, пасля кожнай перакладзенай кніжкі, я такі сяжу і як бы думаю, ці магу я сябе назваць перакладчыкам. Зараз я пераклаў 6 кніжак, і такі мне далі зараз новую 7-ю кніжку перакладаць, і гэта пераклад Мары. Гэта даволі складаная кніжка. І такі ідзеш, думаеш, як з ёй справіцца, а потым такі думаеш, я 6 кніжак пераклаў. Гэта ўжо не хухры-мухры, не шахер-махер, таму як бы ўжо можна падступіцца. І да мяне прыйшло ўсведамленне, што я перакладчык. Гэта адказваючы на твоё пытанне, толькі калі я вось узяўся за працу з вось гэтай 7-й кніжкай. Мне пакуль што нельга казаць, як яна называецца, таму што дамова падпісаная. Так, але таксама мы не сказалі, але гэта вельмі важна наконт кніжак. Я думаю, што адразу па якіх кніжках я ведаў, што ты перакладчык, гэта Фіцджеральда «Вялікі Гэтсбі». Фіцджеральд «Вялікі Гэтсбі». І таксама атрымліваецца Мозера «Неверагодныя гісторыі на дабранач». І другая частка «Дзівосная». Мне, да рэчы, дзівосная вельмі класна, мне вельмі падабаецца гэтае слова, я не ведаю чаму, але неверагодная таксама класная, але дзівосная проста не ведаю, такім проста па сэрцу так не ведаю, дзівосная ўсё. І гэта вось гэтыя кніжкі я проста гэта ведаю. А пра астатнія ты таксама зараз распавядзеш, што ты яшчэ пераклаў з гэтых. Пра дзівосныя там было 2 варыянты назваць: цудоўныя гісторыі на дабранач альбо дзівосныя. Я выбраў дзівосныя, як бы і ўсе пагадзіліся. Таму вось так. Адразу з гэтым будзе пытанне, але скажы яшчэ, якія кніжкі ты пераклаў, таму што я магу неправільна назваць «Націск» які-небудзь, яшчэ-небудзь, што-небудзь асабліва пра крабат. Эрвін Мозер, першы мой пераклад «Неверагодныя гісторыі на дабранач». Гэта самая першая кніжка, з якой, можна сказаць, пачыналася твая кар'ера кніжная. Афіцыйная. Так. Афіцыйна. Трэба, перад гісторыю я раскажу потым. Так. Тое, што вось можна дзе-небудзь цяперака ў бібліятэках знайсці менавіта вось гэтую кніжку. Потым другая кніжка. Гэта «Крабат» Отфреда Пройслера. Таксама свая такая вельмі персанальная гісторыя, звязаная з гэтай кніжкай. У мяне другая частка Мозера дзівосная і «Вялікі Гэтсбі». Гэта з таго, што выйшла. З таго, што пакуль што не выйшла, гэта тут бачна Эрых Марыя Ремарк на заходнім фронце без перамен. Цудоўная жанчына. Тут таксама можна расказаць гісторыю. І 6-я кніжка, якую я пераклаў, пакуль што я не магу пра яе нічога гаварыць, таму што зноў ж такі у мяне ёсць пэўныя абавязацельствы перад выдавецтвам. Выдавецтва першае, таму што яно плаціць грошы за ўсё, яно першае павінна абнародаваць свой вось гэты план. Таму я адразу кажу, што мне 6 кніжак перакладзена, адну я называць не магу, 7-ю ў праекце, яе таксама называць не магу. Таму той імя каго нельга называць. Пра кніжкі ты вось сказаў, але я сказаў, што не з гэтага пачыналася. А з чаго пачыналася? Пачыналася таксама з мастацкай літаратуры, з кніжак, з апавяданняў. Літаратуру я любіў заўсёды.
у школе штосьці там перакладалася на беларускую мову, на рускую мову, потым з нямецкай на беларускую, бо гэта заўсёды такія моўныя пары цікавыя, што ты можаш гуляць з гэтым. А потым гэта ўсё адлезла на іншы нейкі план. Ва ўніверсітэце я вывучаў нямецкую мову і англійскую мову. У нас некаторыя перакладчыкі патрабавалі ад нас, каб мы перакладалі па-мастацку, прыгожа, асабліва у нас з англійскай мовай. Англійская ж мова, яна такая заўсёды два словы скажуць, а па-беларуску ты можаш гэта, па-руску таксама ты можаш гэта развярнуць заўсёды не двумя словамі, а там у залежнасці ад сітуацыі, у залежнасці ад кантэксту. І потым недзе гэта, як я паступіў у аспірантуру, я вырашыў, а чаму б і не, я пачаў проста перакладаць у стол. І ў стале ў мяне перакладзены Джордж Мартин «Межавы рыцар», калі ведаеш такога пісьменніка. Не. Джордж Мартин. Хто такі Джордж Мартин? Ну, «Гульня тронаў». Факін Джордж Мартин. «Гульня тронаў». Ну, «Гульню тронаў» так, вядома, ведаю. Гэта ён напісаў. А у яго ёсць яшчэ перад... Ну, Джорджа Мартина, мне здаецца, усе ведаюць цяперака. Ну, магчыма, не. Некаторыя паглядзелі серыялы, забыліся. Ну, ладно. Але ён напісаў яшчэ перадгісторыю 3 аповесці. І вось самую першую аповесць, вось гэтую перадгісторыю я калісьці пераклаў, выклаў у ЖЖ, потым выдаліў яго з ЖЖ калісьці. Вось. Але яна ў мяне недзе там у нейкіх файлах яшчэ ёсць. То бок ты хочаш сказаць, што ты прадбачыў, што «Гульня тронаў» сталі папулярнай і зрабіў пераклад. То бок табе падабалася і кніжка? Я фанат Джорджа Мартина з 2003 года, калі пра яго у нашых шыротах мала хто ведаў. Так. Таму, як бы, у мяне ў 9-м годзе ўжо былі на той час першыя 4 часткі на англійскай мове ў цвёрдай вокладцы. Вось такі, гробаны фанат. Вось. Потым, калі гэта стала мейнстрымам, неяк так стала. Ай. Вось. Зараз у мяне Джордж Мартин толькі па-англійску, але гэта іншая гісторыя, проста ад некаторых кніжак на пэўных мовах пачаў ужо пазбаўляцца. Ужо пазбаўляцца, так нельга казаць. Ладно, пачаў пазбаўляцца. Ужо. Карацей, так, адразу бачна, ужо пачынаем пазбаўляцца ад профдэфармацыі. Нармальна, нічога. Вось. І потым, што? Потым Ніл Гейман з'явіўся ў маім жыцці, таксама пісьменнік, которага я вельмі люблю, які мне вельмі падабаўся, асабліва першы этап яго творчасці. Я дагэтуль лічу, што ягоны пясочны чалавек гэта проста шэдэўр, калі ведаеш, не ведаеш. Вось ты сёння згадаваў у нас перад здымкамі грэчаскую міфалогію, які ты фанат. Я табе раю пачытаць 10 тамоў Ніла Геймана. Гэта графічныя раманы, калі што. Цікава, я пагляджу хаця б. І там, вось, як ты казаў, што ён расказвае пра грэцкія міфы, як ён гэта ўсё як бы... Ён пераказвае сваё бачанне такое. Як ён находіць вось гэтыя адсылачкі да сучаснасці і да іншага, а ты пачытай, як ён гэтыя адсылачкі правёў у пясочным чалавеку. І не толькі грэчаская міфалогія. Калі ты чытаеш ягоныя коміксы, гэта нельга назваць коміксамі ні ў якім разе, калі ў цябе там на адным развароце ў цябе ідуць адсылкі да грэцкай міфалогіі, да скандынаўскай міфалогіі, да Бібліі, да класічнай англійскай літаратуры, плюс там да Данте, і пашло-паехала, і ты такі, тваю дывізію. Чым больш ты ведаеш, тым цікавей табе гэта ўсё чытаць. Гэта, вельмі крутое. Вядома, пясочнага чалавека я не перакладаў, я пераклаў 2 кароткія апавяданні ягоныя. Дзень святога Арлікіна можна знайсці у рэдкім цяперка часопісе «Макулатура», который можна, я не ведаю, дзе можна знайсці, я дагэтуль яшчэ не знайшоў яго. Калі гэта можна было купіць, калі гэта было ў вольным доступе, я дурань гэтага не зрабіў, і дагэтуль у мяне гэтага нумара, 5-й нумар «Макулатуры» няма. Таму, шаноўныя гледачы, калі у вас ёсць 5-й нумар «Макулатуры», я з задавальненнем у вас яго набуду. А потым у мяне ёсць яшчэ адзін пераклад. Гэта ўжо, я лічу, свой першы вялікі пераклад. Ёсць такі добры пісьменнік аўстрыйска-нямецкі Даніэль Кельман. Па-беларуску выходзіў ягоны тэкст «Тыль» у перакладзе Волі Гронскай.
Так. Але сам адзін з ягоных першых тэкстаў называецца «Вымярэнне свету», «Die Vermessung der Welt», то бок не вымярэнне, не вось гэта першае, трэцяе, чацвёртае вымярэнне, а вымярэнне, вымяраючы свет у сантыметрах. Вось. І вось гэты раман я пераклаў цалкам, але гэта быў для мяне такі сабе выклік. Я хацеў, гэты раман, ён напісаны у пэўнай граматычнай структуры, і ён вытрыман у гэтай структуры ад першага да апошняга сказа. У славянскіх мовах гэтай структуры не існуе, і яе заўсёды перакладаюць заўсёды па-свойму. Не так, як ад гэтага тэкст робіцца трошкі незвычайны. І мне было цікава, як гэта можна падаць па-беларуску, як з гэтым можна пагуляцца па-беларуску. І мяне хапіла вось на 300 старонак рамана вось гэтага. Я гэта пераклаў у стол. Я думаю, што гэта не варта таго, каб гэта выдавалі цяперка. Гэта трэба перакладаць нанова, бо гэта першы пераклад. Вось. Я лічу, што з той задачай, якую паставіў Кельман перада мной, я не справіўся. Я не даў рады, бо гэта зараз вельмі цяжка, грувастка ў параўнанні з арыгіналам, як ён чытаецца немцамі. Мой тэкст беларускі, такое сабе. І я тады яшчэ не ведаў, што словы, напрыклад, ужо пачаў пісаць нельга. Таму я не пакінуў гэта ў шуфлядзе, і, магчыма, яно там і застанецца. Дык ты з іншага боку проста пазбаўляеш шанса наогул. Не факт, што нехта наогул гэта некалі перакладзе на беларускую мову, а ў цябе гэты гатовы пераклад ляжыць, і ты кажаш, што няхай ляжыць. Калі у спадароў выдаўцоў ёсць зацікаўленасць выдаць гэты раман, калі ласка. Я магу гэтым заняцца, але не ў бліжэйшы год. Вось. Таму такое. Вось. І гэта была мая апошняя перакладчыцкая спроба, вось гэта шуфлядачная. І наступны пераклад, які я зрабіў, ён ужо свет пабачыў. Вось. І гэта згаданы мной у самым пачатку Эрвін Мозер «Неверагодная гісторыя на дабранач». Гэта ж дзіцячая кніжка. Так, гэта дзіцячая кніжка. Янушкевіч з'ездзіў на кніжны фестываль ва ўкраіну, гэта Львов альбо Кіеў быў, і ён там убачыў яе, набыў сабе. Ён загарэўся ідэяй яе выдаць. І была прэзентацыя кніжкі Ганны Янкута «Кот Шпрот» перша. Так. Я прыйшоў на гэту прэзентацыю, і Андрэй да мяне такі звяртаецца: «Ты ж, здаецца, перакладаў з нямецкай мовы». Я такі: «Так, можаш кніжку перакласці». Давай паспрабуем. Вось, яна потым пабачыла свет. Але з першай кніжкай мне пашанцавала, таму што была выключная каманда. Вось. У асобах Волі Гронскай, которая была рэдактарка, которая таксама загарэлася. Здаецца, гэта таксама ейны першы досвед менавіта у перакладчыцкай працы, которая такая сур'ёзная, которая там пабачыла свет вось выдавецкі. Я магу памыляцца. Я дакладна ведаю, што яна як паэтка ўжо была сфармуляваная і выдаваемая. Вось. І потым таксама вялікую працу карэктарка зрабіла Насця Антімонік. Там таксама былі пэўныя месцы, на якія яна паказала пальцам, якія потым выкручвалі. Вось, таму і трэба аддаць належнае. Для Янушкевіча таксама вялікую ролю грала, каб гэтая кніжка чыталася і дарослымі, і дзецьмі, як той казаў, там на адным уздыху. Вось, таму каманда падабралася, і мы зляпілі, зрабілі, і вельмі добра зрабілі, я лічу. Дагэтуль мне не сорамна за яе ані на кроплю. Мне цікава, ты пачаў распавядаць пра гэту першую кніжку, пра першы свой досвед такой перакладу для масавай аўдыторыі, так скажам. Што за каманда? Хто трэба, каб перакладаць кніжку? І ты таксама узгадаў чамусьці, што быў ты і была яшчэ перакладчыца. Рэдактарка. Яна перакладчыца і працавала з гэтым тэкстам як рэдактарка, правда? Як з гэтая праца сумесная наогул вядзецца? То бок усе чакаюць, пакуль ты перакладзеш палову кніжкі. Як гэта, што гэта такое? Вось як адбываецца пераклад кніжкі? Пераклад кніжкі можа, там ёсць два шляхі. Чырвоны і сіні таблетку ў цябе ёсць, так?
Не, насамрэч усё проста. Я зараз іду, канешне, правільным шляхам, я лічу. Як бы першы шлях ты перакладаеш у шуфляду, альбо ты перакладаеш сам і з гатовым тэкстам прыходзіш да выдаўца, з гатовым перакладзеным тэкстам. Гэта я лічу, што гэтак рабіць нельга, бо першае, ты можаш пакласці свае сілы на твор, для якога ты банальна не знойдзеш выдаўца, который будзе нецікава. Па-другое, ты будзеш перакладаць, а нейкі выдавец купіць правы на гэтую кніжку, не ведаючы пра цябе, і замовіць гэтую кніжку ў іншага перакладчыка. І ўсё, і ты з гатовы прыйдзеш там да іншага выдаўца. Была проста такая гісторыя. Перакладчык пераклаў твор дзіцячы, вельмі вядомы, прыйшоў потым да выдаўца, выдавец звязаўся з праваўладальнікамі, а яму сказалі: дык, а у вас жа ўжо ў Беларусі купілі як бы правы на гэтую кніжку. Ого. Прыкінь, нават у нашых абшарах такая гісторыя можа здарыцца. Ты выдумаў. А ты казаў, што на гульню тронаў не глядзеў. Гэта вельмі здзіўлены, так. Гэта першы шлях. А другі шлях, гэта, ён больш легальны, назовем яго так. Ты атрымліваеш заказ ад выдаўца, і ты берешься за кніжку, падабаецца яна табе ці не падабаецца, ты перакладаеш, ты дамаўляешся з ім там на пэўныя грошыкі, на пэўныя дэдлайны, і паступова робіш гэты пераклад. Пераклад лепей давесці да канца, толькі потым аддаць яго рэдактару. Пажадана, каб рэдактар ведаў таксама мову, з якой ты перакладаеш. Ёсць такія сітуацыі, калі рэдактар не ведае мовы. Ёсць такія сітуацыі, калі перакладчык не ведае мовы, з якой перакладаецца. Так. Зараз я буду ламаць твои шаблоны і там скидываць інфу. Ёсць нават цяперака яшчэ прадаецца кніжка, якую пераклаў перакладчык, пераклала перакладчыца, буду так воляваць, якая не ведае мовы перакладу. Гарацей, гэта новы, я буду перакладчыкам цяпер. Вось. Ёсць такое. Я не буду казаць, што гэта за кніжка, не буду казаць, што гэта за перакладчыка. Перакладчыка, перакладчыца, я ўжо загаворваюсь. Пажадана, каб рэдактар таксама валодаў мовай. Ёсць такія выпадкі, калі ён не валодае мовай, з якой перакладаецца. 10 гэта плюс, 10 гэта мінус. Потым кніжка пасля рэдактуры адпраўляецца зноў да перакладчыка. Мы, то бок, звяраем усе праўкі, якія зрабіў перакладчык, пагаджаемся, не пагаджаемся з чымсьці, дзесьці прыходзім да кансэнсуса, дзесьці там нараджаецца новая ідэя, і потым аддаём карэктару, карэктар карэктуе, аддаём у выдавецтва, там верстальшчык верстае, і ўсё паехала на рэйках далей. Добра. Тады мне адразу пытанне, пакуль калі пра умоўны пераклад. Як ставішся да таго, калі цябе правяць ужо? То бок ты пераклаў, тебе падаецца, што гэта вельмі класна, а табе кажуць, што тут не так, і там не тое. Ты што ты адчуваеш? Калі перакладалі першага Мозара, мне было вельмі цікава. Я знарок прасіў рэдактарку Волю: Воля, рэдагуй усё, што можаш, там чырвоным, гэта нармальна. Бо мне хацелася падвучыцца, мне хацелася апгрэйдзіць сваю беларускую мову трахец, бо скажам так, не кожны з нас адразу можа перакладаць прыгожае пісьменства, бо гэта трэба мець пэўную начытанасць, а скажам так, пэўную начытанасць, а таксама пэўную гэтую рамесніцкі досвед, я маю на ўвазе пісьмо гэтак. Бо ведаеш, калі ты чытаеш і калі ты пішаш, гэта дзве іншыя розніцы. Цяперака для мяне гэта больш такое рамяство, ты спакойна глядзіш, так, тут я напартачыў, тут я накасячыў, окей, прымаем твой варыянт, альбо падумаем штосьці іншае. Альбо там, не, з гэтым я не згодны, бо ведаеш, я як перакладчык, я жыву з гэтым аўтарам, я перажываю гэты твор нашмат большы час аддаю, чым рэдактар нават. Ён не перакладае, ён траціць крыху меней часу на гэта ўсё. І таму я ведаю крыху больш. Пагатоў, я яшчэ
чытаю, як это кажуць, другасную літаратуру, Секундärliteratur, па-нямецку гэта называецца, то бок кніжкі пра гэты твор, кніжкі пра гэтага аўтара. І то бок, калі ты рыхтуешся, ты, напрыклад, пачытаўшы там біяграфію, пачытаўшы асабліва вельмі карысна лісты гэтага пісьменніка, ты разумееш, як трэба перакладаць яго, ты разумееш, пачынаючы ад некаторых слоў і скончваючы тым, у якім стылі гэта павінна быць наогул. Так, напрыклад, пра Крабата Отфред Пройслер, аўтар, ён быў у першую чаргу драматургам, который пісаў творы для радыёпастановак. І таму ў яго мова павінна быць такая вельмі натуральная, ледзь не гутарковая. І таму я стараўся, я вельмі доўга лавіў вось гэты стыль Пройслера. Мне здаецца, 2 разы вяртаўся да першай старонкі, каб проста вывесці ў тое, каб у мяне у адным ракурсе ўсё гэта атрымалася. І я лічу, што я гэта зрабіў. Для мяне важная гэта вельмі кніжка, звязаная з вельмі важнымі людзьмі, которые там таксама у пэўны час убілі цвік у мой розум, што сярожа заставайся чалавекам. І, напрыклад, калі я перакладаў Ремарка на заходнім фронце без перамен, моя назва была на заходнім фронце без змен, але выдавецтва настаяла над тым, каб гэта было гучала без перамен. Таму што ў назве гучыць слова «бязмен». Адрэчы, так. Слушная такая заўвага, дарэчы. Я не згодны з гэтым. Потому што ў кантэксце твора, там я упэўнены, што павінен гучаць бязмен. Там абсалютна паралельна людзям, которые вось гэта пішуць, вось гэтае слова, ім абсалютна паралельна, як гэта гучыць. Гэта першае, а другое, я не хачу, каб назва менавіта 100% пераклікалася з тым, як гэта гучыць на іншых мовах. Так. Напрыклад, калі я перакладаў, я чытаў вельмі шмат лістоў Ремарка. І Ремарк, ён такі велягур і нягоднік. Адны з любімых слоў у яго былі, прабачце, гаўно і срака. У яго ў лістах ён, напрыклад, пісаў сваёй любай жанчыне, у яго было шмат жанчын, ён пісаў чарговай сваёй любай жанчыне, штосьці пісаў вельмі добрыя словы, потым маляваў яе азадак, яе гэта апетытныя часткі цела, і потым знізу, а гэта тое, аб чым я больш за ўсё сумую. Клас. І калі ў арыгінальным тэксце сустракаецца слова гаўно і срака у арыгінале, і ты такі сядзіш і думаеш, а ці маю я права тут выкарыстоўваць якое іншае слово, калі у Ремарка такі піетэт да гэтага ўсяго. Пагатоў тут таксама яно ж вельмі добра выкарыстоўваецца ў лаянках гэтае слово. Таму у мяне гэта у заходнім фронце без перамен гэта будзе гэтыя 2 словы, тое, чаго вы не знойдзеце ў перакладах на іншыя мовы. Апошні прыклад гэта акурат тое, што я буду ў Ремарку адстойваць, каб гэта заставалася. Акурат цяпер кніжка знаходіцца на рэдактуры, і рэдактар такі вельмі дасведчаны. Ён гэтыя штукі не крэсліў, ён гэтыя штукі пакінуў. Не ведаю, наколькі ён ведае постаць Ремарка, наколькі ён ведае, як ён ставіўся да гэтага ўсяго, але ён гэта ўсё пакідае і такі думаў, клас. У мяне шмат пытанняў было, але спачатку пра неверагодную гісторыю, пра першую кніжку. У мяне пытанне такое, калі ёсць там перакладчык, рэдактар, карэктар, ці ёсць у дзіцячых кніжак яшчэ нейкае там АБ-тэставанне, як дзеці самі чытаюць, ці яны разумеюць гэтае, ці не разумеюць, таму што перакладчыкі, яны ж дарослыя, гэта ж не дзіцё перакладае, і наколькі можа дарослы чалавек перакласці дзіцячую кніжку, як мае быць. З неверагоднымі гісторыямі здарылася такая гісторыя, што асноўная задача, якая нам ставілася, мы перакладаем гісторыі, якія будуць чытацца ў голас бацькамі для дзяцей. Так. І таму
я пераклаў гэтае каротенькае апавяданне, гэта мне вельмі падфарціла, канешне, з першай кніжкай, якая выйшла ў мяне, бо як бы з кароткімі апавяданнямі працаваць нашмат лягчэй, чым там з раманам з якім-небудзь. І вытрымаць іх у адным стылі, у адным гуку, іх прасцей. Пераклаўшы гэтае кароткае апавяданне, ты сядзіш там перад люстэркам і чытаеш гэта ў голас. Калі там знаходіцца якая-небудзь такая прыгожая велягурстасць, ты гэта ўстаўляеш туды, упіхваеш, словы там месцамі змяняеш, каб гэта гучала па-іншаму. Альбо там ёсць некаторыя гісторыі, которые мы знарок пачыналі, каб там яны пачыналіся з нейкага рытму. Там была такая гісторыя, штосьці ідзе рыпіць вазок з вуглём, штосьці такое, я дакладна не магу узгадаць, але мне нават рэдактар сказал, вось гэта клёва, бо як бы тут захоўваецца рытм і далей як бы ўсё выпісваецца. Такія штукі. Але таксама трэба сказаць, што гэта кніжка вельмі аўстрыйская, і аўтар туды закапаў вельмі шмат такіх аўстрыйскіх штучак, вось, которые не аўстрыец, ён іх не пазнае. Мы не аўстрыйцы, але мы іх пазналі. Вось, Google нам у дапамогу. І што з гэтымі штукамі рабіць? Вось. Напрыклад, там быў кот, которого звалі там Томас Хундертвассер альбо Таузендвассер, дакладна не памятаю. Таузенд гэта 1000, Вассер гэта вада па-нямецку. Як бы, перакладаеш там Томас ставодны, окей. Вось, там быў дакладна 1000водны, мы пераклалі як ставодны, каб гэта гучала так, хутчэй ты мог выгаварыць. А потом оказывается, што ў іх Хундертвассер ставодны, гэта ў іх вядомы архітэктар быў у Аўстрыі. Як табе перадаць гэта ўсё? Як бы окей, і ты такі думаеш, якіх архітэктараў у нас знакамітых можна ведаць, которые вось бацька чытае альбо маці чытае, яна пазнае, заусміхалася, зарагатала перад дзіцёнкам, і дзіцёнку цікава, а што гэта такое? Архітэктараў мы не знайшлі. Дапамагло само апавяданне. У апавяданні кот, ён робіцца адлюднікам, яму ўсё апастыліла на гэтым свеце, і ён выязджае жыць на бязлюдную выспу, бязлюдны востраў. Вось. І ён там жыве, а потым у яго з'яўляецца хатняя жывёлка, мышка. Вось. І гісторыя скончылася. Вось. І мы зрабілі адсылку, мы гэта кота просто назвалі Андрусь ставодны. Мы зрабілі адсылку да Андруся Горвата. Які з'ехаў у гэта. Магчыма, хтосьці спазнае, хтосьці не, але мы з гэтым задаволіліся, і хай будзе так. Кожная гісторыя, яна прывязаная да малюнка. Табе трэба таксама падвязвацца пад малюнак, што там намалёвана. І там, напрыклад, была птушка, назва которой табе абсалютна нічога не скажа. Просто там нейкая птушка, у которой дзюба была падобная на лыжку. І на малюнку дзюба падобная на лыжку. І ў арыгінале там па-нямецку штосьці такая лыжка дзюбая, нейкая кнігаўка. Чаротаўка. Лыжка дзюбая, чаротаўка. Па-беларуску гэта гучыць увогуле там дзіка, там іншая нейкая была назва. І мы зрабілі чаплю, нейкую асаблівую чаплю, у которой там дзюба была таксама вельмі асаблівая. Тут, канешне, трэба было падстрайвацца пад гэта ўсё. Таксама вельмі знакаміты, як знакаміты. Я ўжо проста прабубніў вушы пра гэтую гісторыю, як там таксама гісторыя, два каты захапляліся вельмі адным паэтам, которого звалі Вальдемар Рос, яго звалі. І справа ў тым, што Рос па-нямецку гэта жарабец, конь, а Вальдемар жарабец, вось ты чытаеш. Потым аказваецца, што гэта морж, жывёла морж. І вось там малюнак морж ляжыць там у ванне. А па-нямецку морж гэта слова валь-рос. Вальдемар Рос, Валь-Рос. І ты сядзіш такі, што з гэтым рабіць? Просто, як жарабца
зрабіць маржом, як каня зрабіць маржом. Мы не ведалі як, але мы знайшлі такую, канешне, выключна беларускую штуку. Ён, гэты паэт, у нас завуць яго Макс Орш, который там пры абставінах стаў M.Орш. Морж, так. Усе, канешне, падумалі пра іншага маржа, але як бы хай Максімка Корж жыве вельмі доўга, пакуль мы будзем яго, пакуль ён будзе спяваць свае песні, гэтая гісторыя будзе актуальнай. З такімі штукамі даводзілася гуляцца амаль выключна на кожнай гісторыі. З другім томам таксама атрымалася штосьці падобнае, але там гісторыі менш, таму там не трэба было думаць так шмат, як, напрыклад, з першым томом. Па гэтых усіх аповедах мне падаецца, што каб перакласці адну кніжку, а яны такія, ну не скажу, што яны самыя тоненькія кніжкі, гэта не апавяданні, а трэба шмат вельмі часу. Колькі часу сапраўды сыходзіць для перакладчыка, каб перакласці кнігу для нейкага выдавецтва? Часу заходзіць шмат, але разумееш, тут такая штука, трэба чарговыя прызнанні зрабіць. З мастацкіх перакладаў жыць вельмі цяжка. Табе трэба сябе шмат у чым абсякаць і жыць выключна на адны мастацкія пераклады. Так, гэта наша невымоўная далёкасяжная мара, але пакуль што з гэтага жыць, ну, я не ўяўляю сабе, як можна жыць, займаючыся выключна мастацкімі перакладамі. Пачакай, вось адразу пераб'ю. Чакай. Ну ладно, я давай. Просто падводжу, колькі часу гэта ўсё можа заняць. Таму у мяне ёсць асноўная праца, і шмат у каго з перакладчыкаў ёсць асноўная праца, на якой мы зарабляем грошыкі, каб мець што паездачкі. І ўсё, што мы перакладаем, ну, наколькі я таксама гэта ведаю ад іншых людзей, гэта мы робім у свой вольны час па загаду сваёй душы. І вось, ну, і лічы, вось колькі звычайны чалавек, который ідзе там на змену, адтрубіць, потым вяртаецца домой, і ў яго ёсць штодзень там, ну, 2-3 гадзіны ў лепшым выпадку, каб сесці і прысвяціць яе гэтай кніжцы. Вось так вось і атрымоўваецца, што дэдлайны не расцягваюцца, на жаль, у беларускіх вось нашых рэаліях. Вось, таму, напрыклад, кніжку перакласці, ну, Пройслера, ну, мне спатрэбіўся год плюс-мінус. Во, так, ну, ёсць такая лічба. Калі сядзець перакладаць, там, ведаеш, там, 8 гадзін на дзень, ну, гэта можна зрабіць за 3 месяцы. Вось, ну, я ўяўляю сабе, каб Крабата перакласці нармальна за 3 месяцы, ну, асноўнай працай можна. Але як бы, ведаеш, я з Крабатам ўсё ж такі аджыў год, і як бы пакуль я працую, я таксама калі-нікалі, але падумаю, там варта было зрабіць так, і ты перакручваеш і домой прыбягаеш, і гэта, ну, перапісваеш. І таму, ведаеш, тое, што я надумаў пра Крабата цэлы год, і тое, што можна было збіць у 3 месяцы, ўсё ж такі магчыма, канешне, у такіх рэаліях, у такіх умовах, ну, лепей расцягнуць. Пагатоў, гэта кніжка, яна такая вельмі знакавая, яна хрэстаматыйная ў Германіі, яе ўсе ведаюць, яе прахоўваюць у школе, таму, ну, хочацца, каб гэта была такая, ну, каб на гэты пераклад таксама спасылалася, як мы будзем спасылацца на Іліяду Лявона Баршчэўскага. І ты проста ўзгадаў, і калі я хацеў перабіць, ты проста ўзгадаў, што немагчыма на гэта жыць. Але я хацеў спытаць, а калі там, ну, ты дакладна, думаю, ведаеш нейкіх перакладчыкаў з іншых краін, і такая сітуацыя паўсюль, ці гэта, можна сказаць, што праблема, што беларуская мастацкая літаратура, ну, перакладзена на беларускую праблемная. Напрыклад, перакладчыкі на мастацкай літаратуры там у той Польшчы, Украіне, Расіі, там Літве, яны могуць гэтым зарабляць грошы. Гэта хутчэй выключэнне. Гэта па ўсім свеце такая тэндэнцыя. Гэта хутчэй выключэнне. Я ведаю некаторых перакладчыкаў, якія спрабуюць жыць з мастацкіх перакладаў, але таксама вазьмі тую ж Польшу, узяць тую ж Германію, там, ну, там у іх і ганарары паболей, чым у нас.
ганарар перакладчыка гэта просто адзінкавы ганарар і ад продажу ўжо не залежыць, правильно я разумею? Ёсць розныя варыянты падпісання дамовы. Ёсць такі варыянт, калі ты аддаеш эксклюзіўныя правы на пэўны час, на пэўную колькасць асобнікаў. Мне падабаецца зараз некаторыя выдавецтвы, што яны адыходзяць ад вось гэтай негатыўнай практыкі, калі ты аддаеш эксклюзіўныя правы, грубо кажучы, назаўсёды. Вось, і то бок ты адзін раз атрымаў грошы, а далей яны могуць гэта 100 раз перавыдаваць, і ты будзеш хадзіць, глядзець, тэкст мой, як бы у цябе ў галаве просто вось гук вось гэтай касы, дзынь-дзынь, а ты з гэтага нічога не маеш. Ёсць такія выдавецтвы, которые адыходзяць ад гэтай, ты перакладаеш, ты падпісваеш дамову на пераклад, там на 1000, на 2000 асобнікаў, а тое, што будзе выдадзена звыш, тое, што будзе перавыдадзена, ідуць ужо іншыя умовы роялці, калі ты атрымліваеш пэўны маленькі працэнт з гэтага, з кожнага. Так. І вось мне падабаецца тое, што тэндэнцыя зараз вядзецца вось у гэты бок скіроўваецца. Таксама мне падабаецца, калі ўжо казаць пра тэндэнцыі, мне падабаецца, вядома, такая хвілінка славалюбства, самалюбства, што імя перакладчыка выносіцца на вокладку. Ёсць выдавецтвы, у прыватнасці выдавецтва тэхналогія, выдавецтва Логвінаў, яны заўсёды зараз узялі за практыку выводзіць імя перакладчыка на вокладку. На самую першую, так? Вось возьмі, зараз выйшаў 4-томнік Эда у перакладзе Еўгена Папакуля. Адгадай, які універ ён сканчаў? Полацкі дзяржаўны універ. Серьезно? Так. У нас быў адзін настаўнік, адзін навуковы кіраўнік. І ягонае імя стаіць на вокладках увогуле ўсіх ягоных перакладных кніг, таму што ён выдаў свае пераклады ў выдавецтве, для которых гэта робіць, для которых гэта прыярытэтна важна. І гэта тэндэнцыя, яна не толькі вось у нас прасочваецца, гэта тэндэнцыя ўвогуле ва ўсім свеце. А калі ўзяць Беларусь асобна, ведаеш, тут перакладчыкаў не так і шмат. Вось, добрых перакладчыкаў таксама не так шмат. І калі ты вось гэтых добрых перакладчыкаў ведаеш, вядома, па-нармальнаму ты будзеш паляваць потым на іхныя пераклады, калі ты ўбачыш, што гэту кніжку таксама перакладаў Павел Касцюкевіч, напрыклад. Все, тады бяру, все, shut up and take my money. Некаторыя могуць арыентавацца менавіта такім чынам на тое, што ты атрымаеш добры якасны тэкст. Атрымліваецца, што вось ты пераклаў, табе заплацілі грошы за гэты год, і наогул пра гэта ўсё забылася, так? Вось, і зараз я ўзгадаў самае важнае пытанне, якое хацеў задаць. Пра аўтарскія правы. Атрымліваецца, пераклад жа гэта асобны твор. І ён належыць чалавеку, які гэта пераклаў. І атрымліваецца, што вось ты казаў, што ты яго перадаеш назаўжды, гэта практыка, што ты свой твор назаўжды перадаеш выдавецтву. Такое атрымліваецца, правда? Вось, і гэта тое, пра што я казаў. І тое, што вось наступныя пасля 1000-2000 экземпляраў, тое, што ты атрымоўваеш роялці, гэта ты, грубо кажучы, перапрадаеш свае правы, далей. Я разумею, дык проста няма такой дамовы, напрыклад, што ты сам, ось яны прадалі свае там 2000, ты можаш сам надрукаваць у нейкім іншым выдавецтве і прадаць гэтыя кніжкі. Магчыма, такое ёсць, але, ведаеш, у беларускіх варунках вось выдаўся, грубо кажучы, вялікі Гэтсбі 1000 экземпляраў, так? Гэтсбі там выбухное Г? Гэтсбі. Гэтсбі? Я раблю Гэтсбі. Гузік, ганак, швагер, Гэтсбі. Вось, гэта ж такая цікавая дылема атрымоўваецца, трылема. Калі ёсць правы аўтарскія, правы перакладчыцкія, і выдаўцу усім трэба плаціць. Так. Вось. Таму, правы перакладчыцкія, яны трошкі, мне здаецца, пасля 2000 экземпляраў яны робяцца трошкі таннейшыя, чым аўтарскія. Вось выдала выдавецтва там 1000-2000 экземпляраў, а потым, хто будзе выдаваць
перавыдаваць Гэтсбі якое іншае выдавецтва, калі, скажем так, яго там з цяжкасцю раскупілі. Дык добра, ну вось глядзі, адразу тваімі ж словамі цябе б'ю. Ты казаў, што цяпер Мозара можна знайсці толькі ў бібліятэках, таму што нідзе яго ўжо не набыць. Я ж не кажу пра Мозара. Але ўсё роўна, дык Гэтсбі гэта таксама не пытаецца літаратура, якая дастаткова шмат можа набывацца. Ну той самы Мозар, напрыклад. Ты пайшоў, сказаў, вось глядзіце, няма нідзе, прадавалася за нармальныя кошты, давайте надрукуем 500 і падзелім там гэта і ўсе я не пайду. Плюсе. Ну, я зараз, ведаеш, магчыма, я не той чалавек, который пойдзе будзе гандляваць, распрастраняю касметику. Арифлейм, так, не. Просто, ну, гэта ж твой твор. Я заўсёды, ну, цяперака я заўсёды чакаю ад выдаўцоў ініцыятывы. Вядома, да іх магу прыйсці з прапановай, вось давайте там аформім там такую кніжку. Пакуль яны не дадуць мне сваё так, мы, типа, уступаем у гульню, я гэтым не буду займацца. Пакуль я не атрымаю адмашку ад выдаўца. Вось. Тут крыху іншая сітуацыя, я не пайду да іншага выдаўца з гэтай кніжкай. Ну, навошта мне хадзіць, калі я заняты зараз вось іншымі праектамі? Дык, а навошта хадзіць? Разаслаў проста усе там табе аддалі там твае грошы. Я не буду гэта рабіць. Ну, а як тады зарабляць грошы? Вось ты кажаш, што перакладчыкі не могуць зарабіць, правда? Ну, асабліва там у Беларусі. Але ёсць кніжкі, якія добра раскупаюцца і якіх ужо нельга набыць, таму што яны скончыліся. Так ты, атрымліваецца, з-за вас такіх выдаўцоў немагчыма гэты кніжак атрымаць, а перакладчык не атрымлівае таксама нейкія грошы больш, і ён атрымліваецца, вось і ты не пойдзеш. Ну, я лічу, што вось зараз мне на Мозара угаварыць якое-небудзь выдавецтва, тут, которое ў Беларусі у нас, перавыдаць яго, ну, мне здаецца, гэта немагчыма. Все, добра. Тады я зразумеў. Вось, яны скажуць, вось той же самы Мозар выйшаў там 2000 экземпляраў адзін, 2000 экземпляраў другі. То бок рынок насыціўся, нам гэта больш не цікава, то бок іншыя, ну, наступныя 2000 мы не прададзім. А калі казаць якраз пра такія пірацкія спампоўванні гэтых розных кніжак, там пра сканаванне, напрыклад, як ты да такога адносішся? Ці, напрыклад, пераклады аматарскія, якія сам выдатам выдаюцца і таксама распаўсюджваюцца, не просячы аўтарскія правы, напрыклад, вось як ты да такога ставішся? Я стаўлюся вельмі адмоўна да гэтага, датычна кніжак, асабліва калі ты гэта прадаеш. Так? Але калі вось пірацтва, калі ты сам пераклаў і выставіў за бясплатна, ну гэта можа існаваць. Ага, вось так. Ну, цікава, таму што, ну, ты ж не заплаціў гэтыя аўтарскія правы. Ну, так, але, ну, гэта вельмі складанае пытанне ў нашых рэаліях, вельмі складана. Улічваючы асабліва, ведаеш, я раблю вельмі шмат зніжак, таму што гэта ўсё на карысць беларускай мовы. Асабліва, калі ўзяць відэакантэнт. Так? Як бы, ну, хто там будзе глядзець, не ведаю, прабаць там Кастуся Каліноўска, першы фільм «Беларусь фільма». Ну, калі мы зараз жывём... Калі ёсць «Прастытутка», ну, таксама адзін з першых фільмаў «Беларусь фільма». «Лаферында». Гэта слово, которое мы ў масы продвигаем. «Лаферында»? «Лаферында» — гэта замена слова «прастытутка». Вось, я гэта дазнаўся, калі чытаў Сергея Пісецкага ў перакладзе Машы Пушкінай, здаецца. Другую частку она перакладала, і там была «Лаферында налево, лаферында направо» раскідывалася смачна гэтымі словамі. Гэта пра трылогію менскую. Ага. Я просто чытаў, і, ну... І ты што, у цябе вока не зачапілася за лаферынду? Ну ты касяк. Не, насамрэч гэта прафесійная дакладная дэфармацыя нейкая. Вось заўважаць нейкія вынаходніцтвы нейкіх слоў, нейкіх словазлучэнняў, нават гуказлучэнняў, магчыма. Ну, я падкрэсліваю і пазначаю гэта, калі я не чытаю кніжкі па-беларуску. Фатаграфую банальна. Вось вазьмі пераклад Карласана, ён жа там здароўваецца, здароўценькі вам, кажа. Здароўценькі. Ну, гэта прыгожа, здароўценькі. Альбо вазьмі пераклады Васіля Сёмухі. Ён там увогуле, ну, табе трэба гэта ведаць, бо ён там сваю вось гэту каляпалескую гаворку, ён жа з Пружанаў сам родам. Гэта Палесся? Так. Ну вось, ён
там выкідывае ўвогуле вельмі. Вось, дарэчы, у выдавецтве папуры, у выдавецтве тэхналогія хутка выйдзе кніжка, пра якую усе вельмі часта запытваюць. Віктор Франкль сказаць жизни, да? Так, ага. Вось гэта ўсё выйдзе па-беларуску, перакладала вельмі добры перакладчык. Я не магу назваць яе імя, сама раскажа. Я гэтую кніжку рэдагаваў, і там у гэтай кніжкі быў вось я як рэдактар, і была яшчэ літаратурная рэдактура. І там вось мне спадабалася такая штука, там у арыгінале была, мы дамагаліся свайго просьбамі, пагрозамі і ударамі. Вось, я такі, ведаеш, ідзе моя рэдактура, я ёй пішу, падгледзеў у сёмуху. Ён пісаў, мы дабіваліся гэтага просьбамі, грозьбамі і ударамі. Вось, чытае там літаратурная рэдактарка, і яна, мы дамагаліся гэтага просьбамі, грозьбамі і кухталямі. То бок, але, конечно, вельмі... Трыадзінства такое, вельмі здорава атрымалася ў канцы. Я больш не так і засталося, так вось пра кухталі, пра грозьбы. Вось. І такое, вось гэта тое, што ты нацягваеш з іншых там кніжак, з іншых перакладаў, асабліва калі мова сакавітая, асабліва калі штосьці такое местачковае. Я сам за сабою заўважаю, што вось я як з Лепечшчыны родам, я таксама там, калі ў нас так гавораць, калі можна такое слово упіхнуць, я упіхну. Напрыклад, вось крабат узяць таго ж самага. Гэта дзеянне адбываецца ў Лужыцы, і там аўтар Отфред Пройслер, ён пакінуў вельмі мала такіх менавіта характэрна лужыцкіх слоў. Ён там толькі пакінуў назвы, дзе-нідзе якія-небудзь імёны, і як не дзіва, ён гэта пакінуў у камандзе, якую аддаецца коням. І там вось выключна, вось як у нас кажуць, а ён пакінуў там штосьці тое, што кажуць лужачане. Там было «хю». Говорю «хю». Я пишу немцам знаёмым: «Ребята, поможите, I need help». Что такое «хю»? А там по контексте, там две ситуации было, два месяца, было, калі я не ведаў, што у першым я ўвогуле там не здагадваўся «хю». Гэта ён там типа «эй, вол, тармазні», альбо «эй, вол, давай хутчэй». Так. Я такі сижу, як гэта разруліць? Трэба ж ведаць. І потым такі спытаў у сваіх сяброў. Адна перакладчыца Ціна Вюншман пераклала якую кніжку на нямецкую мову? З беларускай? З беларускай. Не. Ева Віжнавец, пашту ідзеш воўча, «Вазухсты Вольф». Вось. Я у Ціны нават спытаў: «Ціна, што гэта такое?» А яна вось з Дрэздена, з аколіця апавядаецца, кажу: «Не знаю, без понятия». Вось, і карацей я уставіў, типа мы паганяем, я уставіў такое, як у нас дома кажуць у мясцовасці, не но, а не. Вось, потым другі выпадак, калі гэта слово ўжывалось, там ужо все зразумела, што гэта дакладна не, але не, такое сабе. Але там таксама ідзе вось тое, што называецца, як это перакладчыцкай слово вылецела з галавы, калі перакладчыцкая замена, калі ты ў адным месцы не можаш знайсці нармальнага адпаведніка, то ты штосьці іншае ў другім месцы пачынаеш караляваць. І там была таксама каманда, калі адганялі птушак. Вось як ты адганяеш птушак, як у вас у мясцовасці, як у вас на палесці адганяюць птушак? Я нават не магу так адразу сказаць, можа вэк, які не ведаю. Вэк. Вэк у нас, у нашай мясцовасці вэк, гэта і людзям усім кажуць, калі вэк. Вось, ката ты адганяеш псік, кажаш. Псіката, так. Што? Псіката. У вас кажуць псіката? Так, быццам бы разам, але там і псі, і ката адразу. Псіката. Не, мы кажам псік, просто. Псік пайшоў. Псіката. А псік пайшоў, куды палез псік? Вось так. А у нас птушак адганяюць словам агылі. Першыню чую. Агылі. І вось я калі перакладаў, я думаю,
ну трэба там вось гэту перакладчыцкую раўназначнасць там мы вы штосьці не дадалі дададзім тут. Я ўпіхнуў вось гэта агылі і ну пазначыў вядома колерам, каб да гэтага вярнуцца, маю я права на гэта ці не маю. Але потым чытаю тэксты Янкі Брыля, ягоныя пераклады, і ў яго ён, і таксама Петра Васючэнкі, і ў яго там агылі налева, агылі направа, і я такі думаю, тады пакінем гэта ўсё. Вось, і ў мяне тут агылі на шост. Там птушак адганяюць. Мне цікава тады адразу стала, ці ёсць нейкія слоўнікі беларускай мовы, якімі абавязаны карыстацца перакладчыкі, нейкі біблія перакладчыка ў слоўніках. Існуе такая ці не? Ну, у першую чаргу, ну, вядома, існуе, але гэта ўсё такое, ты ну, цягаеш адкуль толькі можна. Ну вось, ці гэта проста уся беларуская мова разам з нейкімі дыялектамі, магчымымі гаворкамі, ці ты павінен перакласці вось спачатку акадэмічна, як трэба па гэтым слоўнікам. Ну, адразу акадэмічна цэлы тэкст перакласці у цябе не атрымаецца пры ўсім жаданні. Магчыма, толькі калі ты там новапрыняты беларус, который вучыўся вось выключна паэтах, у мяне так не атрымаецца, таму што я нарадзіўся і да 17 гадоў жыў цалкам у вёсцы, і у мяне беларускамоўная школа была, і у нас там, груба кажучы, тое, што па-беларуску называецца пагорак, у нас вось я чуў вельмі часта называецца касагорыца. У адной мясцовасці, напрыклад, мыліцы кастылі, которые вось у нас у суседняй вёсцы называюцца падпашнікі. Ну, вось. Потым, ну, гэта такое, ведаеш, на лексічным узроўні. Напрыклад, у маёй вёсцы у нас ёсць слоўца, называецца агату. Вось, гэта калі ты хочаш мацюкнуцца, але адначасова не хочаш сказаць такі мацюк, ты кажаш агату. Вось гэта ў нас выключна там на тры вёскі, здаецца, вось гэтае слово існуе. Я яго вельмі актыўна выкарыстоўваю, таму што мне хочацца, каб яно жыло далей, прынамсі ува мне ў адным, але ну так, калі мой стрыечны брат з Новаполацка прыязджае, альбо я там заязджаю, я калі кажу агату, ён прям все вельмі радуецца, бо наша бабуля так казала заўсёды. Такія слоўцы, которые, ведаеш, которые я ведаю там здаўна, там вельмі, я іх стараюся выкарыстоўваць. Для мяне, дарэчы, было адкрыццё, ёсць такое слово нахбом, піць нахбом. Ну, ведаеш, што гэта азначае? Ну, типа, адразу не ведаю, там, залпам. Вось гэта тое, што даецца ў слоўніках. У маёй мясцовасці ты, напрыклад, нахбом п'еш з пасудзіны, з якой ты піць не можаш, ну, апрыёры не можаш там адпіць нахбом з рондаля, адпіць нахбом са слоіка, то бок з вялікага слоіка там нахіліўшы яго. А я тут часта сустракаю, што што вось у тваім значэнні выпіць залпам. Я першы раз сустрэў, ён выпіў шклянку нахбом, і ў мяне такая дэфармацыя ў галаве, такі сижу, а як гэта нахбом? Ты ж нахбом не можаш адпіць са шклянкі. Альбо слова камель. Мы зараз у лінгвістыку такую сунуліся. Клас. Альбо слова камель. Што такое слова камель? Ну, я не ведаю. На камлі там нешта можа сядзець і не сядзець. Ну, канешне, можна на камлі сядзець. Але што такое камель? Я не ведаю. Ну, якая-небудзь карацей, дзе таксама нельга сядзець, але вось ёсць месца, дзе можна прысесці. Не, ты дакладна сышоў у іншую. Все, тады не могу патлумачыць. Ёсць дрэва, у дрэва ёсць ствол, і пэўная частка ствола называецца камель. І мяне вельмі раздражняе, ну тут я прызнаюся адкрыта, мяне вельмі раздражняе, калі вось некаторыя перакладчыкі, яны хочуць адысці ад слова камель, ад слова ствол, которое падаецца вельмі рускім, хаця з чаго, і яны увесь ствол называюць камлём. А камель гэта толькі самая тоўстая, самая ніжняя частка ствола. Бо у маёй мясцовасці там типа цягаць камлі, гэта значыць там вельмі моцна напружвацца. У нас нават такі жарт кажуць, типа бяры бацька каля камля, там лягчэй.
калі там дровы носяць, ну типа бярыць. Ну вось, типа старога чалавека на мякіне хочуць правесці. Вось. Дык і калі вось я чаму пра слоўнікі пытаў, вяртаемся да слоўнікаў, я ўжо не, якраз ты казаў якраз пра гэты новыя словы, я казаў пра слоўнікі, я да гэтага таксама вёў. Напрыклад, ці перакладчыкі не лічаць, што уплятаючы ў кнігі нейкія свае славечкі новыя, яны такім чынам пазбаўляюць магчымасці беларусаў, якія там не чулі беларускую мову не з калыскі, а там са школы толькі, яны ж не будуць разумець гэтага разумення, што там напісана і дзе гэта шукаць, па-першае. Так, калі толькі 3 вёскі, вось ты кажаш, там у 3 вёсках узгадваецца такі класны, я напісаў, і гэта там прынялі, і все такі чытаюць, і што? Ладно, глядзі. Васіль Сёмуха, который твой земляк. І ён у перакладзе з Томаса Мана доктор Фаустус, ён ужыў такі выраз заместа смачна есці, ён сказаў смачніцы вам. Вось, ну чаму ён вось меў права вось гэта вось ужыць, і ён гэта зрабіў вось адзін раз на ўсю кніжку, так? Вось, ён гэта зрабіў, і табе, ну, вядомы кантэкст, так? Чаму я не магу ўжыць слова там касагораца? І ты што, не зразумееш, што гэта пагорак? Калі там, напрыклад, гэта там абумоўлена так. Не, калі абумоўлена, хутчэй за ўсё, там прачытаеш такі зразумееш. Ты ж разумееш, што калі я ўжыву вось такое вось слоўца, я 100 раз думаю, перадумаю, ці варта гэта рабіць, як бы і рэдактар таксама ёсць, который мне там скажа, Сярожа, гэтага не трэба. Але калі рэдактар скажа, клас, усё на месцы, то ўсё, мы развіваемся, мы там ідём далей, то чаму б і не? Я ж не кажу, што я паўсюль на кожнай старонцы падбіраю нейкія невядомыя словы. Не, гэта вось выключна і ўсё апраўдана. Просто я табе вось гэтыя прыклады накідаў, бо пра іх заўсёды цікава расказваць. Безумоўна. Ёсць чым пахваліцца, ведаеш такое. Так і я таксама запросто, мне цікава, наколькі вось вы пра гэта думаеце пра іншых чытачоў і якім чынам. То бок, калі гэта абумоўлена самім тэкстам, зразумела, ну так, хутчэй за ўсё. Збагачаеш просто людзей, так. Альбо, напрыклад, таксама там на заходнім фронце без змен. У рэмарку там, напрыклад, адзін герой пытаецца, ну як, смачна табе? А ён кажа, я не памятаю, што он дакладна пытаў, типа, я не магу, так смачна, што я наесціся не магу. А у нас дома, у маёй мясцовасці, кажуць, смачна, у ёду няма. Ну і вось у гэтым кантэксце ты што не зразумееш, што такое уёд? Вось, ну і таму я такі паглядзеў, ну ён гэта кажа, ведаеш, са сваімі такімі асаблівасцямі такімі, я думаю, чаму я не магу ўпіхнуць? Ну і вось, ну я гэта ўсё упіхваю і прапіхваю гэта далей. Вядома, ведаеш, на одну кніжку, колькі там 350 сторонак, ну адзін раз сустракаецца, ну гэта трагедыя. Ну, калі па кантэксце ты гэта так, можаш зразумець. Я не супраць. Мне просто цікава, наколькі, ну, вось вы там думаеце пра нас, чытачоў, і калі гэта робіце, там, типа, ага, вось я зраблю, гэта вось і думаеце потым. Я думаю заўсёды пра чытачоў. Бо, ну, для каго я перакладаю тады гэтыя кніжкі? Некаторыя для сябе робяць. У стол. Для себе пераклаў усё. Ну, я дышоў ад таго, каб перакладаць у стол. Адказваючы ўжо на твоё пытанне пра слоўнікі, пра вось гэта ўсё, выкарыстоўваеш усё, што толькі можна. Слоўнікі трэба чытаць. Перш проста вось адкрываеш. І слоўнікі трэба мець, канешне, на паперы табе. Адкрываеш тлумачальны слоўнік беларускай літаратурнай мовы, трэба знайсці, напрыклад, сінонім які-небудзь там да слова ісці, так, там ісці, шыбаваць, клыпаць і пайшло-паехала. А табе першую чаргу трэба адкрыць слоўнік тлумачальны і пашукаць слова ісці. Магчыма, у самім тлумачэнні слова што-небудзь цябе скіруе там на нейкі правільны варыянт. І ты вось шукаеш вось гэта ісці, там таксама ёсць там ад Якуба Коласа звычайна якія-небудзь варыянты са словам ісці падаецца. І потым ты не заўважаеш, як ты пасля слова ісці чытаеш слова наступнае, ісціандр, і пайшло-паехала. І ты пасля таго, як ты прачытаў 5 старонак слоўніка, такі, блін, табе ж трэба было сінонім проста паглядзець. Але гэта вельмі карысна.
ты наглядаешься вось гэтых слоў, якія набываюць, наглядаешься формаў слоў, бо ну таксама ну, гэта ведаць, якія формы слоў бываюць і ведаць, якіх формаў слоў у беларускай мове не бывае. Ну вось гэта, канешне, такая вялікая справа. Вось прыйсці да гэтага, да, мне здаецца, што я і іду да гэтага яшчэ, ну дагэтуль, канешне. Вось, успомню, у нас дома мама моя кажа, калі насыпяць много снегу на вуліцы, она кажа, снегу насыпала у стаячага сабаку. Это калі хтосьці кажа, што няма формы слоў стаячы. Калі вось гэта форма насыпала снегу ў стаячага сабаку, калі гэта не беларуская мова, ну тады не ведаю. Прасягну пра слоўнікі. Калі ты займаешься перакладам, ты гэта як гэта адбываецца? Просто вельмі коротка, каб таксама зразумела. У цябе ёсць тэкст, ты яго забіваеш у Google перакладчык, а потым правіш Google перакладчык, ці што гэта? Ці як гэта адбываецца? У мяне звычайна, вось я бяру тэкст, з гэтым так не было, дарэчы, ха-ха-ха. Тут я яго перакладаў у асноўным. Крацей, я бяру і чытаю яго, калі ёсць аўдыёверсія, я гэту версію, ну, на замежнай мове, я яе праслухоўваю. Вось, дарэчы, я пачаў перакладаць вось гэты тэкст вось у гэты дзень. Калі ёсць аўдыёверсія, я чытаю пад аўдыёверсію. Я чытаю, ну, сам тэкст з простым алоўкам, і першая думкай, ну, на пэўнае месца, калі прыходзіць, я адразу я запісваю. Вось, прама тут на паперы, прама ў самой кніжцы. Вось. Бо першая думка, яна у маім выпадку, яна заўсёды правільная. І лепшага варыянта я, колькі не буду капаць, я не знайду. Потым у цябе ёсць электронны варыянт кніжкі, і гэта звычайна ў мяне вордаўскі файл, ідзе, ну, дзеліцца на два слупочкі. Адзін слупочак з арыгіналам, другі слупочак таксама з арыгіналам, который я паступова пераводжу на беларускую мову. То бок, пераклаў абзац, і абзац арыгіналу выдаліў. І вось так опускаюся. Так, вось, так. Бо, ну, так гэта зручней табе адлічваць сказы, адлічваць слова, адлічваць тыя ж самыя абзацы, не памыліцца ў колькасці абзацаў, бо ведаеш там думка. І заўсёды звяраеш, канешне, з тым, што надрукавана, бо тыя ж самыя абзацы, у надрукаванай кніжцы у цябе можа быць там 3 абзацы на старонку, у электроннай версіі у цябе можа быць 1 абзац на старонку, бо ну тэхнічныя такія штукі. Я праслухоўваю выключна ўсе кніжкі, которые перакладаю ў аўдыёверсіі, бо важна пачуць гэтага аўтара, важна з гэтым аўтарам пажыць. Калі ёсць магчымасць наведаць мясціны гэтага аўтара, таксама можна наведаць. Я пераклаў Мозара 2 тамы, а летась я быў у Аўстрыі, і мне пашчасціла пабыць у той мясцовасці, дзе Эрвін Мозар жыў, там музей ягоны стаіць. Боль затое я схадзіў на ягоную магілу. Гэта быў таксама снегам засыпана не ў стаячага сабаку, але там вельмі прыгожая магіла. Я лічу, што, гэта ну, вельмі здорава зрабілі. Не, там просто зрабілі гісторыю з гэтага ўсяго. Там над магілле вялікі камень жоўты, і ён, там ёсць вочы на гэтым камні і усмешка на камені. І на камені сядзіць крумкач. Вось. Ну, там знізу напісана, што тут пахаваны Эрвін Мозар, і каротенькая гісторыя, што там, раскажу гісторыю. Крацей, на поле ляжаў вялікі камень, і ў яго вельмі доўга свярбела ў галаве. Яму хацелася гэта ўсё расчухаць усё. І ён так ляжаў 100-200 гадоў, а потым на 300-й год прыляцеў крумкач, і і пачаў штосьці скрэпіць сваімі кіпцюрамі на гэтым камні. І камню стала так добра, што ён заўсміхаўся. І вось гэта напісана на надмагіллі. І камень застаўся ляжаць на гэтым полі, усміхаючыся далей. Ну, гэта круто. Прикинь, гэта просто... Я стаяў, у мяне там слёзы былі на мокрым месцы, калі я гэта чытаў. Гэта вельмі прыгожа.
тое што гэта вельмі проста. Вось ён пахаваны на звычайных могілках, ніякіх ні помнікаў, нічога. Я просто даведаўся у заснежанай вось гэтых на заснежаным гэтым цвінтары, што гэта штосьці не тое з вось гэтым надмагіллем, менавіта праз гэту форму і вось праз гэты бугарочак, который там на месцы кромкача быў. Ну вось таму да, гісторыя класная. Пытанне гісторыя дзівосная і неверагодная. Дзівосная гісторыя. Гэта дзівосная гісторыя. Яшчэ якраз у тэму пра слоўнікі, а ці карыстаюцца цяпер перакладчыкі штучным інтэлектам? Так. Яны якім чынам? Яны шукаюць нейкія адпаведнікі, яны запытваюць, ці проста кідаюць таксама перакладзі мне тэкст і дадай два рэгіяналізмы з сёмухі. А як ты думаеш, у інтэрнэце ёсць такое паняцце арыгіналізму з сёмухі? Ну, я думаю, што... Няма. Можна скарміць нейкую кніжку яму. Я такім не займаўся. Ну, менавіта, вось, як ты кажаш, дадай два арыгіналізмы з сёмухі. Але, ведаеш, машынным перакладам, штучным інтэлектам карыстацца сёння трэба. Калі ты гэтым не будзеш карыстацца, то ты прайграеш у любым выпадку. Іншая справа, як ты гэтым карыстаешся? Ведаеш, усе кажуць, што зараз што штучны інтэлект захопіць усё, але штучны інтэлект гэта вельмі круты інструмент і трэба правільна навучыцца ім карыстацца. Ведаеш, усе вось гэтыя метафоры, которые хавае аўтар у кніжцы, штучны інтэлект ён не расчытае ў залежнасці там ад кантэксту, у залежнасці там ад я не веду месца напісання, часу напісання, у залежнасці ад таго, там на каго накіроўвалась гэтая кніжка. Тут усё вельмі такое небяспечнае. Крок улева, шах не сказаў, крок улева, крок управа і ўсё, і ты як бы ўжо знаходзішся па-за полем. Штучны інтэлект, ім трэба карыстацца, але ты павінен быць разумнейшы за штучны інтэлект. Ты павінен быць там, валодаць мовай, прынамсі, лепей за яго. Ты павінен адчуваць вось гэтыя стылістычныя фарбоўкі. Ты павінен адчуваць, што гэта павінна гучаць вось так, як мне даў штучны інтэлект, але, груба кажучы, ёсць слова ў нас губіць, і ёсць слова страціць, так? І ты адчуваеш, што вось слова згубіць, оно трошку прыземленае, а ёсць слова там страціць, оно трошкі там узвышанае. Ёсць у цябе такое адчуванне? Не. Я штучны інтэлект. Ладно, глядзі, у цябе там, калі ты скажаш, я згубіў кніжку і я страціў кнігу. Ну, так. Що? Адчуваеш вось гэта? І як бы табе штучны інтэлект дае там слова, типа, я згубіў кніжку, але у цябе там у тэксце кажуць дзве там высакародныя лэдзі, для которых гэтая кніжка там грае вельмі значнае значэнне, вельмі істотнае значэнне, там, напрыклад, у яе там... жыцці, у яе жыцці мае любоўная цыдулка ў гэтай кніжцы схаваная, і вядома, яна страціла гэтую кніжку, яна будзе ўзвышана пра гэта казаць. Гэтыя вельмі такія, не тое што банальна, вельмі грубыя, канешне, кажу прыклады, проста каб паказаць, як гэта працуе. Іншыя перакладчыкі табе назавуць 1000 іншых прыкладаў, которые больш расквітнеюць перад табой. Таму штучным інтэлектам трэба карыстацца цяпер банальна таму, каб ты менш поўзаў па слоўніках. Ты бачыш, значыць, тое, што я прачытаў, гэта вось у тым ключы, альбо, што вось датычна мяне, машынны інтэлект, ён мяне заўсёды чмырылі за тое, што гэта я ў двукосе кажу, за тое, што я дапісваю да аўтара. І мяне заўсёды, што рэдактары, што там іншыя перакладчыкі, што яны мяне вярталі там, типа, бліжэй да тэксту, давай там, типа, заставайся там у самім вось гэтым, што чаму б табе не напісаць так, як напісаў аўтар. І таму для мяне вось такім вось
чалавекам, который мяне чмырыць і вяртае мяне, застаецца штучны інтэлект, то бок ён мяне вяртае менавіта туды. Я, грубо кажучы, чаму я буду тут пісаць слова страціў, калі тут просто загубіў, навошта мне вось гэтая вось узвышанасць, альбо там чаму я пішу тут пасеяў, калі ён просто згубіў штосьці, так? Што яшчэ можна сказаць на слово згубіў? Чаму я тут пішу пахерыў, калі ён там просто згубіў? Вось такое, я звычайна там дадумываю штосьці такое магу. Тут, канешне, трэба чытаць шмат слоўнікаў, чытаць трэба шмат літаратуры менавіта класічнай, менавіта асабліва даваеннай, которая вось Гарэцкі, Зарэцкі, Андрэй Мрый, вось гэтае наша ўсё, вазьмі Кузьму Чорнага, пачытай. Там, я не ведаю, што не твор, там просто задолбаешься выписывать вось гэта ўсе такія клёвыя словцы, которые... возьми, почитай. Мы недавно перачытывалі у кніжным клубе Нягош, перачытывалі пошукі будучыні. Гэта офігенны палёт фантазіі. Я Насці потым дапамагаў, вычытываў «Зянні» Стывена Кінга, і мы там прям узялі адно слоўца, вось выключна, которое вось яно гэта і азначае. Вось, грубо кажучы, калі ў цябе брама стаіць, весніцы вось гэтай, і слупы, которые убітыя, вось гэты вось краёвыя, у беларускай мове ёсць адпаведная назва для гэтых слупоў. І я памятаю, чытаю, вычытываю Насці, і я прям і пакідаю вось гэта ўсё. Памятаеш, мы чыталі гэтага Кузьму Чорнага, пошукі будучыні, і там вось хлопец, галоўны герой, ён укопаў вось гэты слуп, і там была назва ў гэтага слупа іншая. І мы палезлі, шукалі, знайшлі і ўжылі. Там. Яшчэ адна неверагодная гісторыя. Неверагодная гісторыя, так. І гэта слоўнікавае слова, яно стаіць таксама ў слоўніку тлумачальным. Вось. І, калі можна сказаць слуп, але ты можаш сказаць як бы такое спецыфічнае канкрэтнае слово, чаму б табе гэта не ўжыць? Альбо, напрыклад, як героі Крабата, яны ездзілі ў лес і сцягвалі дровы дамоў, так? Вось, навошта табе казаць сцягвалі, калі ў нас ёсць слова, што яны тралявалі дровы дамоў. Гэта зноў такія вельмі грубыя прыклады, але яны паказваюць усю вось гэту спецыфіку. І ты... і багацце беларускай мовы таксама паказвае. Так. І, але ж ты не можаш сабе, грубо кажучы, там убіць усе гэтыя словы ў галаву проста ў адначасе. Безумоўна. Таму я звычайна успамінаю, дзе ж ці было такое месца, дзе вось гэты канкрэтны прадмет называўся канкрэтнай. Потым ты гугліш, па пошуку шукаеш там гэтае месца, эпізоды, потым вычытваеш, вось яно, знаходзіш это слово, ўжываеш такі, клас. Ты сам казаў пра чмарэнне. Трэба неякім замяніць. Чым можна замяніць гэтае слово? Карацей, газлайтинг ці што? Скаванне. Я не ведаю. А перакладчыкі, ты чытаеш, яўна ж вычытваеш нейкія іншыя кніжкі, чытаеш іншыя беларускія кніжкі, магчыма, якія табе цікавяць і зацікавілі. Ці ёсць вось у вашым, там, не ведаю, асяроддзі такое, што вы такі, вось гэты перакладчыкі так сабе, карацей, адзін аднаго там вы скуяце, напэўна. Скуяце. Вось, ці там ёсць нейкія там нелюбімыя перакладчыкі. Я не прашу прозвішча называць, просто ці ёсць такое, боже, да ён жа не умее перакладаць, трэба было па-іншаму. Я б не назваў бы, фіговых перакладчыкаў, я б назваў, няўдалых перакладчыкаў, назовем гэта так, я б назваў бы гэта няўдалымі праектамі. Ведаеш, бо, кожны перакладчык, ён на пачатку сваёй перакладчыцкай кар'еры, на пачатку ён так ці іначай ён няўдалы. Мне пашчасціла, што у нас, я ж кажу, калі перакладалі Мозера, у нас была офігенная каманда. У нас гэта каманда таксама з Крабатам працягвалася і там далей таксама. Вось, мне пашчасціла з гэтым. Таму мы выраўнялі маю мову, выраўнялі там, што табе можна, што не можна. А ёсць перакладчыкі, которым не пашчасціла першы пераклад, альбо там, я не знаю, другі, іншыя. Звычайна першы пераклад. Вось. І мне вельмі шкада. Я адзін раз назваў пераклад гавняным перакладам. І гэта было, я
пры ўсіх людзях гэта на Фейсбуку як бы допіс для ўсіх, усе могуць чытаць. Як бы я гэта назваў і ну потым я адначасова ведаеш, я не шкадую, што гэта я зрабіў. Мяне гэта навучыла, таму пра гэта не гаварыць. Ну гэта каб усе чулі, лепей пра гэта не гаварыць. Тое, што гэта пераклад кепскі, гэта людзі ўбачуць. Вось, убачыць і сам выдавец, убачыць простыя людзі, убачыць адмыслоўцы, яны адразу скажуць: паглядзі, тут не вельмі. Вось, таму я звычайна стараюся пра гэта не казаць. Але ну ёсць такія, напрыклад, праекты. Летась у канцы 23-го года альбо ў пачатку 24-го выйшаў твор у перакладзе на беларускую мову, знакаміты твор, пераклад з англійскай мовы, класіка. Як гэта, ад героя гэтага твора пайшло вельмі шмат розных літаратурных адсылак, і там гэты літаратурны герой парадзіў вельмі шмат сабе падобных. Я спадзяюся, мы усе ўжо зразумелі, пра які твор ідзе гаворка. Калі не зразумелі, мне здаецца, я напішу вам асабіста, звяртайцеся. Вось. І там працавала з гэтым творам каманда аматараў. І ў іх была вялікая памылка пра тое, што яны вельмі панадзеяліся, як мне падаецца, на штучны інтэлект, і яны не запрасілі адмыслоўцаў, яны не запрасілі спецыялістаў ні ў якую ітерацыю свайго вось гэтага вялікага праекта. І там атрымалася, ну не ведаю, мне на трэцяй старонцы ў мяне зламаўся проста аловак, калі я чытаю кніжку на першай старонцы, я нешта заўважаю, я адразу бяру аловак, бо гэта клас, зараз буду дзеля спартыўнага штосьці сабе выпісваць. Тут я пачаў з першага радка і панеслася, я такі: ё-маё, на трэцяй старонцы ўсё, я не мог гэта чытаць. Гэта вялікая беда. Як сказаў адзін чалавек, праблема наша, што ўсе любяць, што ўсе бачаць сябе вялікімі спецыялістамі. Вось. Альбо там была нейкая іншая, я парафразірую. Вось. Як бы гэта шкодная філасофія. Вось ён сказаў, шкодная філасофія, што ўсе лічаць сябе вялікімі спецыялістамі. Але тут трэба прытармазіць, і ўсё ж такі гэта беларуская мова, а ты толькі учора ў яе ўвайшоў і, паўтаруся, чытаць па-беларуску. Так, малайцы, але ствараць па-беларуску гэта трошкі іншы ўзровень. Табе трэба трошкі болей дасведчанасці, трэба болей, там, я не ведаю, прапісанасці менавіта твайго вось гэтага навыка пісьма. Я не кажу пра тое, што ў мяне ён зараз афігець які. Не, гэта бясконцы працэс удасканальвання. Вось. І я ж кажу, 7-ю кніжку, якую я перакладаю, я толькі вось пасля 6-й я зразумеў, так, я магу да яе падступіцца. Гэта вельмі такая офігенная штука, напісаная пасля вайны немцам, которые, вось мы, ведаеш, тут прайгралі вайну, мы дагэтуль жылі і думалі, што мы клёвыя, што фашызм гэта добра, што вось мы адстойваем сваю думку, а тут вось аказваецца, што мы тварылі зло вялікае, і што вось мы спальвалі людзей, мы вынішчалі людзей, мы там, я не ведаю, спальвалі краіны цэлыя, вынішчалі, генацыд, вось гэта ўсё. І вось нас ткнулі носам, як нам цяпер жыць далей, як нам увогуле размаўляць па-нямецку на той мове, якой гаварыў Гітлер. Як нам гэта рабіць? І вось гэтая кніжка на 800 старонак, яна паказвае, што ўсё не так проста. Адразу з першай старонкі, адразу з першага сказа, з першага слова, што рабяты, давайте сядзем разбірацца, але мы будзем разбірацца не так, як вам хацелася б. Вось, гэта адна з маіх улюбімых кніжак. І вось гэта, канешне, так. Я зараз вельмі рады, што я заебраўся, і там ён
эксперыментуе менавіта з нямецкай мовай, которая вось перайшла вось гэту, ну, перажыла траўму як это, драпежніка. Вось. І ён зараз як вось табе жыць, калі, ну, далей, калі ты зразумеў, што пад табой ляжыць там мільёны ахвяр, а ты, аказваецца, быў драпежнікам. І вось як ён гэта адлюстроўвае у мове. Мне тут два пытання ўзніклі. Першае адразу спытаю, а ці лічыш, што кепскі пераклад ён, атрымліваецца, забівае вось, ну, праект ці гэты наогул кніжку, якая выйшла, так. І што не будуць продажаў, то бок наколькі гэта ўплывае ўсё ж? Так, кепскі пераклад ён забівае кніжку. Напрыклад, ну, вось гэты праект, который я згадываю, который я не называю па імені, я ўпэўнены, што цяпер яго ніхто не купіць. Гэты праект, на который там краудфандынг адкрывалі на платформе на адной. Вось, нават не скажу, на якой. Я сам упісаўся ў гэты краудфандынг. Людзі расчараваліся ў гэтым ва ўсім. Ты бок расчараваўся не ты сам як перакладчык, які мог там гэта падрэдагаваць і ці б нешта пабачыць, а наогул там шмат хто пра гэта пісаў? Так. Вось. Ну, прынамсі, я ведаю даволі шмат выпадкаў, которые людзі такія, што за гаўно, слова, которое любіць Рэмарк. Вось. Ну, вось. І зараз я не ўяўляю сабе якое-небудзь выдавецтва, которое б, ну, узялася б выдаваць гэтага Брэма Стокера. Вось. Трэба абавязкова набыць, карацей. Ну, набыць і чытаць менавіта, ну, з простым алоўкам, з ручкай. Просто вось калі табе штосьці, табе як нубу, ну, умоўнаму нубу ў беларускай мове, калі табе штосьці там не падабаецца, просто падкрэсляць, 90% даю табе, што ты будзеш, ну, мець рацыю. Там сапраўды штосьці не тое. Я зразумеў. Ну, цікава. Просто ёсць жа некалькі... Просто ёсць кніжкі, насамрэч, ты кажаш пра Стокера. Але нават на расійскай мове я ведаю некалькі перакладаў ёсць таго ж самага Гарры Поттера. І таксама кажу, што адзін ён няўдалы, другі ўдалы, але ўсё роўна, таму што гэта Гарры Поттер набываюць і той, ўсё роўна, што гэта не ўплывае ўсё ж. Людзі проста прыходзяць, я хачу пачытаць Гарры Поттера, і яны не глядзяць, хто перакладчык, ім пофігу. Яны ўзялі там класныя ілюстрацыі, ўсё, бяру. Махаон рабіў, ўсё, бяру. І ўсё астатняе, хаця пераклад, можа быць, там не вельмі. Вось ты ведаеш, ты зараз выказваеш даволі рэдкую думку. Я, наадварот, сутыкаюся з тым, што ўсе дайце мне росманаўскі пераклад. Хтосьці, і ўсе, ну, звычайна ўсе кажуць, фу, Махаон, гэта слова, которое любіць Рэмарк. Вось. Як бы, ну, тут наадварот хтосьці кажа, спевак, не давайце мне вось гэты тэкст. Дайце мне лепей этот росманаўскі. Ці ёсць такія кніжкі, просто і Гарры Поттер у нас таксама перакладзены не аднойчы. То бок выдаў Янушкевіч, а да гэтага быў нейкі сам выдат. Ты чытаў гэты тэкст? Ёсць ён. І сэнс у тым, што яго таксама шукалі, чыталі і набывалі. Таму што не было... Так. Але там жанчына, которая рабіла гэты... Жанчына, чалавек. Блін, я не ведаю. Блін, я зараз такі сексіст просто. Ляпну. Але чалавек, который рабіў гэтую кніжку, ну, гэта не спецыялісты, гэта бачна адразу. Я тады, гэта быў далёкі 2014, здаецца, мне год. Нават я тады, который толькі пачынаў свой такі шлях у перакладніцтве на беларускую мову, нават я тады бачыў, што, блін, у цябе тут разыходжанні ідуць там з нормай беларускай мовы. Я бачу, што ў цябе ладна беларуская мова, у яе там у адным месцы ідзе там, што там, этот, не Слізерин, які там, Равенкло, а ў іншым месцы ў цябе ідзе Кактівран альбо нешта такое. Як бы разыходжанне ў этих, там ідзе Снейп, там ідзе яшчэ што хтосьці іншы. І ты такі, ну, калі ў цябе нават на такіх, здаецца, базавых, на такой базавай тэрміналогіі ідзе такая нейкая несусветіца, няма пэўнай адпаведнасці, то, ну, блин, у мяне пытанне як мінімум пытанне.
Ну просто ты сам адказаў на гэтае пытанне, калі няма іншага, а калі хочацца больш, калі трэба перакладаць скажы жыццю так не сёння, а яшчэ пазаўчора, ну як мне гэта, ну типа я хачу прачытаць любую, ну добра там будуць памылкі, але я буду ведаць, што я прачытаў па-беларуску, няхай ну типа пераклад не вельмі, але ўсё роўна яно ёсць сёння мне, там не 10 гадоў таму трэба было перакладаць там не ведаю Карла Льюіса ці нейкага яшчэ. Вось я пра гэта кажу. Хто такі Карл Льюіс? Пачакай. Я ўжо мусіць усіх... Пачакай, я хацеў сказаць пра Хронікі Нарніі. Клайв Стейл плюс Льюіс. Так, я ўжо... Вось, ну, але іх... Ну, не разумееш, вось пра што я кажу? Што хочацца нейкага нават чарнавога пераклада. Тое самае, што, ну, чаму Дракула цяпер, а не... Ну, вось упала гэтае слово, это слово упало не ад мяне. Ну, давай. Ну, я яго прачытаю, таму што яго чамусьці няма, таму што вось перакладчыкі перакладаюць цэлы год адну кніжку, якога фіга, чаму так мала перакладчыкаў і гэтак далей. Таму што гэта не тая прафесія, которая пастаўлена на рэйкі, дзе ты можаш жыць, ну, дзе ты можаш зарабляць і жыць на гэтыя грошы цэлы год. Так, таму я буду чытаць і Дракулу. Ну, таму будуць чытаць і Дракулу. Ведаеш, зараз ёсць, ну, вось гэтыя сеткавыя пераклады, яны існуюць, я спецыяльна падпісваюсь, асабліва ёсць на Тэлеграме, калі ты там падпішешся на нейкія там паблікі, ты можаш на гэта ўсё выйсці. Зараз я ведаю па-руску вось гэты тэкст «Сложно быть тихоней» называецца, Стівен Чбоскі. Ёсць такі, ну, знакамітая экранізацыя, там здымалася Эмма Стоун, которая играла твою любимую Герміёну у Гаррі Поттера. Вось там такая вельмі зялёнае кіно, прынамсі плакаты да гэтага кіна вельмі зялёныя. Вось, і ну гэта такі вельмі добры падлеткавы твор, наколькі я ведаю, я яго не чытаў, экранізацыю не глядзеў, але я ведаю, што адна дзяўчына, яна перакладае і выкладае гэта ўсё ў вольны доступ у Тэлеграм. Узяць вось гэтыя зараз вельмі папулярныя кітайскія навелы, «Благословенне нябёсаў» зараз. Ну, давай, скажи, што ты першы раз чуеш, але вочы звузіў, як у кітайца. Вось, Масян Тунсю, аўтарка такая ёсць, яна вельмі цяперака папулярная. Зайдзі, ты паглядзі, там просто тыражы бешаныя. Таму што у Кітаі, так? Па-руску выходзіць «Благословение небожителей» і «Магістр дьявольского культа». Дык вось «Благословение небожителей» па-беларуску зараз сеткавы пераклад, дзяўчына таксама нейка, альбо я не ведаю, магчыма, гэта хлопец. Там, можа, індыферэнтная персона, я не ведаю, як сябе, магчыма, я не заўважаў. Перакладае гэта ўсё і выкладае ў вольны доступ. Ты гэта пачытаць можаш спакойна. Наколькі гэта у гэтым зацікаўленыя выдаўцы, гэта ўжо іншае пытанне. Вось. Ну, я цяпер жыву ў іншым свеце, калі прапанова павінна заходзіць ад выдаўца. Для мяне важна, каб кніжка была выдадзеная. І трэба, канешне, прызнаць, апошнім часам, магчыма, я наблізіўся больш да гэтага сусвету, але гэтых прапановаў ад выдаўцоў паступае больш і больш. То бок тое, што гэта было там 7-8 гадоў таму, як бы ты выйдзеш на плошчу, будеш махаць сцягам і крычаць: «Вось я перакладчык, возьміце мяне». Такога не было. Цяперака знайсці перакладчыка праблема. Я пакуль перакладаў Рэмарка, да мяне звярнуліся колькі 4 праекты, которые я сказаў да пабачэння я не магу. У мяне звярнуліся 2 праекты перакласці ваенныя творы. У мяне 5-ы праект. Ён быў звязаны з вайной непасрэдна, потым я перакладаў Рэмарка. Яны кажуць: «Можаш пачакаць, ты перакладзі Рэмарка, потым возьмешся». Я кажу: «Не, я не буду брацца больш пра вайну, мне трэба перадыхнуць, бо гэта вельмі цяжка. Перажываць, ведаеш, старонку за старонкай, дзе там творацца вось такое. І ты выграеш, вельмі выграеш. І ты не бачыш трагізму ў гэтых гісторыях. Вось там у Рэмарку там у апошніх главах ён распісвае, як вось там
колькі там 5-7 галоўных герояў, як яны гінуць усе. І апошняя старонка там расказваецца як самы галоўны Пауль Боймер, як гіне здавалася б вельмі спакойны дзень, калі усе ваенныя зводкі пісалі на заходнім фронце без змен. Так, без змен. Ваеншчына напіша табе без змен, не будзе думаць, што там чуецца без змен. Вось я раскрыў табе свой сакрэт. Вось. То бок цяпер насамрэч попыт на перакладчыкаў з'явіўся. Я адчуваю па сабе, што ёсць. Я на сваім прыкладзе гэта ўсё адчуў. Мне давялося там адмовіцца ад пэўных кніжак, адна з некаторых выйшла, таму што я быў банальна заняты. І я бачу, што я па сваіх дэдлайнах я не вывожу, і я дамаўляюся тады ад гэтага ўсяго. У мяне яшчэ 2 пытанні дакладна ёсць. Гэта першае, колькі ты сам чытаеш? Вось ты кажаш, што ў цябе шмат часу. Па-першае, у цябе ёсць праца, па-другое, ты прыходзіш, займаешся перакладам, на які ў цябе ёсць таксама дэдлайн. Ці ты чытаеш наогул нейкую мастацкую літаратуру, ці нешта яшчэ сам, вось асобна? Ці ты ж яшчэ рэдактуеш нейкія кніжкі іншым? Ці шмат ты сам чытаеш, ці хапае ў цябе часу сапраўды атрымаць асалоду ад прачытання мастацкай літаратуры, ці нон-фіксіка, ці як там? Нон-фіксіка, так. Нон-фіка. Вось, ці атрымліваеш ты асалоду ад такіх кніжак па-за межамі працы, таму што ўсё роўна, ведаеш, часам кажаш, што ад працы дакучвае праца, то бок адным тым жа займайся, а ты і рэдактуеш, і сам перакладаеш. Вось, ці асалоду атрымліваеш ад чытання? Так, дагэтуль. Мне, на жаль, цяпер, я ж кажу, вельмі шмат праектаў, што да рэдактуры, што да перакладу, часу вельмі мала, таму асноўныя тэксты, якія я чытаю, гэта тыя тэксты, з якімі я працаваў, альбо там, з якімі працаваў хтосьці іншы, а мне трэба яго там перачытаць. Вось. Таму на іншыя кніжкі часу зараз знаходіцца ўсё меней і меней, але час знаходіцца, пакуль, напрыклад, еду на працу ў метро. Вось там я звычайна бяру якую-небудзь... зараз я чытаю вельмі тоўстую фэнтэзі на нямецкай мове. А што за фэнтэзі? Брэндон Сандерсон, «Шлях каралёў». У перакладзе яшчэ няма. Ці на рускай хаця б ёсць? На рускай ёсць. Ты што, фэнтэзі чытаеш? Не. Вось. Альбо тое, што для кніжных клубаў там трэба чытаць, вось там пачытваем, потым абмяркоўваем. Гэта таксама такая сабе праца, калі гэта можна так назваць. Вось. І так, я, магчыма, узімку штосьці там для сябе, можа, і прачытаў, але я забыў, я зараз цяжка. У мяне, ведаеш, дома стаіць кніжная шафа з кніжкамі, которые мне трэба прачытаць, але я ніяк да яе цяпер дайсці не магу. Вось. Я чытаю, перачытваю пастаянна Наруто. Што адбываецца тут? Наруто. Сур'ёзна? Сур'ёзна. Гэта, я люблю гэту гісторыю. Я люблю, як гэта гісторыя расказаная. Я люблю, як ушыта туды вось гэта японская традыцыйнасць. Усе вось гэтыя культура паводзін. Гэта проста. І ведаеш, тое, як ставяцца антаганісты, вось як яны там паказаны, як вядуць сабе там пратаганісты і іншыя. Гэта вельмі здорава. І таксама ты ведаеш, здаецца, там тоўстая кніжка адна, але ты там можаш, груба кажучы, за 2 дні у момант прачытаць. Таму вось гэта тое, што ў мяне застаецца назаўсёдны перачыт. Я заўсёды чытаў вельмі мала нон-фіга. Я не знайшоў тое, што мне падабаецца. Адно мне зараз вельмі зацікавіла. Ёсць такая серыя, недавно з'явілася па-руску, называецца «Слова переводчику», выдавецтва «Ілюмінатар». І там яны выдаюць кніжкі, напісаныя перакладчыкамі пра сваю прафесію, пра вось гэтыя розныя таямніцы і іншыя. Вось пачынаючы там, здавалася б, ад хрэстаматыйнай кніжкі «Слово жывое і мёртвае» Норы Галь,
тут таксама нейкія там новыя кніжкі новых перакладчыкаў, которые там мастадонты, которые там за савецкім часам пачалі перакладаць, альбо навічкоў, которые там таксама паказалі сябе ўжо, напрыклад, у перакладзе англійскай паэзіі. Вось, і там, калі чытаеш такія таміны па 500 сторонак, ну як чытаеш, там змест паглядзіш, што табе там спадабаецца, тое вось пачытаеш. Мне гэта вельмі заходзіць. Дарэчы, вельмі клёвая кніжка «Нонфік». Я буду слова гэта казаць, каб ты прывык да яго. Ну, я клянуся, першы раз у жыцці сёння пачуў гэтае слова. Ну, увесь час нон-фікшн, але нон-фік, гэта я кажу, што нейкае такое, быццам бы дзіцячае. Такое нон-фік. Вось. Ёсць такі перакладчык на рускую мову Владимир Бабков, і ён напісаў кніжку «Ігра слов». Там штосьці теорія і практика, в асноўным практика перевода. І гэта просто, ну вось, ну гэта падручнік, калі ты хочаш заняцца перакладам, вось абавязкова купляй гэту кніжку, абавязкова на паперы і чытай яе там не адразу ўсё глытай, там па колькі сторонок у дзень, бо ён расказвае усе вось гэтыя ценькія моманты, тонкія моманты, ну, вось гэта перакладчыцкага рамяства, пачынаючы там ад таго, як перакладаюцца словы, потым як словы складаюцца ў словазлучэнні, потым як ты атрымоўваеш сказ, і потым тэкст, потым як гэта ўсё на ўсіх гэтых узроўнях працуе, і ён гэта настолькі табе разжоўвае і кладзе перад табой, што, ну, гэта тое, чаго, ну, няма зараз ні ў якім курсе па перакладзе ва ўніверсітэтах, тое, чаго бракуе, тое, чаго не стае. Вось. І больш за то ён актыўна вядзе тэлеграм-канал свой. Па сваіх абставінах ён з'ехаў з Расіі ў Ізраіль, і адтуль ён таксама працягвае перакладаць, але ён адчувае сябе там больш вальнейшым, і ён можа разважаць пра перакладчыцкую справу. І, ну, калі лень чытаць кніжку, вось можна падпісацца на яго тэлеграм, ён там ледзь не штодня выдае пост, у яго, здаецца, ўжо гады 2 гэты тэлеграм існуе. Ну, і просто ты чытаеш, і ты рэальна там афігеваеш з ягоных думак. Ён інтэлектуал, ён таксама выкладаў розныя курсы перакладу мастацкага. Таму, ну, гэта вельмі раю яго, прынамсі, як уваход у вось гэтае рамяство. Ну, я не магу пераклад мастацкі называць прафесіяй, гэта хутчэй рамяство. Вось па загаду душы ты штосьці такое робіш, і толькі па загадзе душы у цябе, ну, атрымаецца. Па загаду альбо па загадзе. Ну, ты і так сказаў, там, ну, па-любому. Аб чым? Аб загадзе. Хутчэй за ўсё па загадзе душы. Ты траціш столькі часу, каб перакласці там адну кніжку, ну, хоць хочу сказаць, сраную кніжку, но не сраную, вядома. І потым яна выходзіць, ну, то бок ты траціш кіпу часу, яна просто выходзіць, там, не ведаю, там прадаецца, і ўсё. Ну, то бок ты год, то бок ты заўважаеш важнасць сваёй працы. Ці, ну, яна ж быццам бы вось настолькі маленькая, падаецца мне звонку, ну, збоку, калі стаяць, што, ну, дзеля чаго ты гэтым працягваеш займацца? Ці табе падабаецца сам працэс? Таму што вынік, мне падаецца, ён такі вось імгненны, то бок ён выйшла кніжка, і ўсё. Яна быццам бы ёсць у кніжных крамах, ну, і там усе пра гэта там, ну, ўжо не думаюць, хто гэтым займаўся. Вось што гэта такое? Ты сабе не ўяўляеш, які гэта кайф, вось трымаць кніжку, якую зрабіў ты. Вось гэта, ну, як бы зараз у мяне ўжо гэтыя адчуванні трохі прытупіліся, але тая дзіцячая радасць, тая вось гэтае шчасце, калі выйшаў першы Мозар, асабліва калі выйшаў Крабат, то бок з Крабатам была такая гісторыя, што яго, ну, сказалі, што пастаўка з друкарні будзе там якога там 22 лютага 21 года. Каб ты ведаў, каб ты бачыў, як я ляцеў 22 лютага ў выдавецтва. Просто ты сабе не ўяўляеш. Просто каб убачыць і ўрэшце вось усё. Клас, офігенна, патрымаць у руках гэта ўсё. 22 лютага яе не прывезлі.
Яе прывезлі 23 лютага, недзе пасля 10 гадзін, і я з працы обедам, усе ідуць на абед, а я лячу ў выдавецтва просто, каб узяць гэтую кніжку, каб падтрымаць, і ўсё, яна цяпер са мной назаўжды. Гэта такі невымоўны кайф. Я вось адразу, ты пачаў вось гэта пытанне задаваць, я адразу успомніў. Дом культуры, альбом гурта НРМ, і там быў верш, ці гэта адтуль, не адтуль, заўжды спустошнасць такая пасля канцэрту ўзнікае, як пасля полавага акту, так, альбо аплаты, не па факту. Вось гэта ўсё тое, вось проста, што адлюстроўвае, паказвае тыя ўсе адчуванні, калі ты атрымліваеш урэшце вынік. І, вядома, ты згадаў працэс перакладу, ну, вось гэтыя дробныя задачкі, которые ты вырашаеш штодзень, которые там, напрыклад, ты іх не вырашыў сёння, а заўтра там пайшоў у душ, мыйся і такі, ё-маю, так это было, так это трэба было вось так. І тебе ўжо хочацца хутчэй гэту ваду выключыць і бегчы мокрым запісваць хутчэй, каб не забыцца. Вось такія моманты дробныя вось гэтага прасвятлення, калі ты да іх даходзіш, ну, гэта вельмі здорава. Асабліва здорава, калі ты там, напрыклад, знаходзіш якое-небудзь рашэнне, которое іншы перакладчык не знайшоў, альбо калі ты бачыш, што там іншы перакладчык просто напартачыў там дзе-небудзь, напрыклад, Крабат. Галоўны герой, у яго ламаўся голас, але ў нямецкай мове ёсць так, ну, калі ты кажаш, што ў яго ламаўся голас, ты гаворыш, ну, даслоўна перакладзена, ён у ломцы голаса. ist im Stimmbruch. Штыма голас, брух, ну, пералом. Ён у пераломе голаса. Ну, вось так гэта гучыць. А рускі перакладчык, чаму я туды дайшоў, таму што там быў даволі цяжкі абзац. Ён быў звязаны з колерам зялёным. І там невялічкі абзац, і вось гэтае слово зялёны, ён гуляў абсалютна ва ўсіх сказах. Ва ўсіх сказах. Там, ну, прыйшла вясна, пайшла, і вось усё стала зялёным. І пайшоў там пералічваць. Ён лепіць гэта там абсалютна ў розных частках сказа, і па-нямецку гэта гучыць вельмі прыгожа. Калі я ламаў сабе галаву, як гэта вырашыць, я знайшоў там выхад адзін, я зрабіў, і потым мне стала цікава ўсё ж такі той рэдкі момант паглядзець, як жа робяць іншыя. І я палез глядзець у рускі пераклад. Яны зрабілі штосьці такое, як і я дакладна не памятаю, але там у Крабата ламаўся голас. І тут я читаю, что в русском тексте Крабат находился в деревне Штымбрух. И я таки, что? Там была такая вёска. И я начинаю гортать. Я читаю, что типа Крабат знаходзіўся у Штымбрухе, у ломцы голаса. И только потым до мяне дайшло, что перакладчык, ён не ўбачыў што гэта два словы, ён не ўбачыў там пэўны артыкль, так, і ён вырашыў, што гэта нейкая мясцовасць. І я такі, клас. Вось гэтыя людзі не заўважылі, а я заўважыў. Вось гэта таксама такі адзін з такіх перакладчыцкіх кайфаў, што я ўсё-такі як бы перавершыў неперавершанае, як бы сказалі б украінцы, напэўна так, перавершыць. То бок атрымліваецца ўсё роўна вось гэтых кайфаў шмат на працягу ўсяго. І самы вялікі, то бок ён, калі ты трымаеш эту кніжку першую, конечно, і потым пачынаецца ўсё нанова з новым праектам. То бок усё роўна для цябе гэта не адзін момант, а для цябе гэта шмат момантаў, ад якіх ты атрымліваеш асалоду. Расцягнута ў працэсе, асабліва калі, паўтарусь, працэс рэдактуры, калі падключаецца яшчэ адзін чалавек, яшчэ адзін спецыяліст. І калі вы працуеце разам над тым тэкстам, ад которага ты ловіш кайф, гэта здораўскі. І тады апошняе пытанне, мы ўжо тут 2,5 гадзіны размаўляем. А ты можаш назваць, напрыклад, 3 перакладчыкі на беларускую мову,
калі пабачыўшы якіх можна браць кніжкі нават не гледзячы што гэта за кніжкі і таксама тры ўжо выдадзеныя нейкіх мастацкіх твора якіх таксама варта паглядзець тому што гэта класны пераклад нешта можаш так вось параіць пачытаць можна сказаць вось 3 пераклады і 3 вось людзей якія сапраўды ўжо цяпер можна сказаць такія перакладчыкі якіх можна браць і нават не думаю што там яны перакладалі можа на тэхнічную літаратуру пераклалі але ўсё роўна бяру калі можна 2 не ведаю адзін не такіх перакладчыкаў насамрэч назваць можна вельмі шмат Сергей Шупа Ігор Кулікоў, Павел Касцюкевіч, Марыйка Мартысевіч, Алена Пятровіч, Серж Медведзеў, которого я часто блытаю з Сержем Мінскевічам. Прабачце. Вось. Каго яшчэ магу згадаць, каго я яшчэ не згадаў. Конечно. Іх даволі шмат. Мне, напрыклад, прасцей сказаць кніжкі, пераклады, якія больш за ўсё чакаю. Я вось чакаю цяперака хутчэй патрымаць у руках Энді Уіра «Марсіянін», который выйшаў адносна недавно. Да Мінска пакуль яшчэ не даехаў, але вось неўзабаве павінен з'явіцца тут. Потым я вельмі чакаю кнігі Якуба, пераклад Ольга Такарчук, пісьменніца-набелістка. Вось гэта вось такенная Таміна, пераклад Марыны Шоды, которая заўсёды працуе з тэкстамі Ольгі Такарчык. Кнігі Якуба неўзабаве павінны выйсці, мне здаецца, нават у канцы гэтага года альбо ў пачатку наступнага. Таміна вялікая, потым у 25-м годзе тут адносна нядаўна абвесціў Янушкевіч, што ў яго выйдзе Фрэнк Герберт Дзюна. Вось гэта таксама тое, што я чакаю, перакладае Ігор Кулікоў, той, который пераклаў «Валадара пярсцёнкаў». Што яшчэ? Вядома, я чакаю вельмі працы ад Алены Пятровіч. Што яна зрабіла? Што яна пераклала? Я не ведаю. Гэта табе класна казаць, таму што я мала дзе гляджу, хто перакладаў кніжкі. Але гэта сорамна, калі ты не ведаеш, што Алена Пятровіч пераклала Гарры Потара. Гэта моё было першае, я б сказаў пра Гарры Потара. Цяпер ты можаш казаць все, што заўгодна. Безумоўна, але самае папулярнае, чаго можна чакаць. Добра. Я яшчэ не чытаў. Але ведаеш, мне шкада вельмі таго, што не так заўважна, як хацелася, прайшоў ейны пераклад, праходзіць ейны пераклад. «Ненасытнасць» кніжка называецца, Віткевіч, пераклад з польскай мовы напісаў. Ёсць ужо, так? Канешне, купіць нават у Беларусі можна у кніжнай шафе, мне здаецца, зараз. Учора, прынамсі, я бачыў яшчэ. Вось. І тое, што гэта так, не самая папулярная ў продажах кніжка, мне гэта вельмі засмучае, таму што, я да гэтай кніжкі прачытаў толькі прадмову, але я быў у вялікім захапленні. Ад майстэрства валодання словам, ад таго, пра што там гаворыцца, гэта вельмі цяжка, гэта вельмі высокія паднебесныя нейкія тэорыі, якія ён там выкладае, і тое, як гэта зрабіла Алена, як яна гэта ўсё перадала па-беларуску, гэта, канешне, мая пашана. Яна павінна атрымаць сразу 5 шэрманаў проста за адзін пераклад гэтага тэксту, за тое, як ён гучыць па-беларуску. Вось. Таксама ж у нас ёсць, я сачу за тым, што робіць Маша Пушкіна, перакладчыца з польскай мовы, Ярослаў Гжандовіч, гаспадар ледзянога саду, вось гэтая сага, зараз 3-й том выходзіць па-беларуску. Ты проста не ў тэме, абсалютна увогуле. Тое, што вось яна, мы ў 20-м годзе з ёй спаборнічалі, мы былі ў шорце Шэрмана, і там быў яе проста фенаменальны пераклад. Я не памятаю, аўтара альбо аўтарку «Зменлівыя настроі» і Паліта Шланга. Гэта проста прыўкрасна. Гэта дзіцячая кніжка пра такога мізантропа і песіміста сабачку таксіка, которого завуць Іпаліт Шланг, і коціка, который ягоны сябр, ён заўсёды аптыміст. Вось яны там, коцік звычайна прыходзіць на дапамогу Шланга. Я не памятаю, як звалі
кота, Коціка. але там таксама такая штосьці ігрывая нейкая мянушка ў гэтага коціка была. І ну, сам тэкст он офігенны просто. Вось гэтую кніжку зараз я не ведаю, можна дзе-небудзь знайсці, але калі ўбачыш просто ну, хапай. Я нават не магу згадаць, ці бачыў раней. В сэнсе, ну, яе там прасоўвалі вельмі, каб людзі куплялі, але ведаеш... Вось, і раскупілі, і больш не прадаюць. Ну, дзякую. Ну, сам вінаваты. Не, гэта Зельбаршульт. Выдавецтва і перакладчыкі. У сэнсе выдавецтва і перакладчыкі. Тое, што ты не бачыш, што выдаюць выдавецтвы у перакладах, ну, гэта такое. І вось таму бачыш... Тут вельмі шкада тое, што вось, напрыклад, імя Машы Пушкінай, ну, для цябе гэта яно не стасуецца абсалютна ні з якімі тэкстамі. Абсалютна. Яна, боже мой, але Маша перакладала другую частку мінскай трылогіі Сергея Пясецкага. І каб гэта яе імя тады прынамсі стаяла на вокладцы, ты б ну, зачапіўся вокам. Так. Узяць таго ж самага Паўла Касцюкевіча, тое, што ён робіць, ну, тое, што ён зрабіў з перакладам з англійскай мовы, ну, хто лепей перакладзе, я не ведаю, аўтаспынам па галактыцы пасля таго тэксту, які зрабіў Павел. Ну, гэта ну, немагчыма. Гэта... Я так не смяяўся з гэтай кніжкі, як я смяяўся калі чытаў я па-беларуску. Я чытаў я па-руску, па-нямецку, ну так, па-руску ухмыльнула, ну там шмат чаго выразана было. Вось, але па-беларуску я трымаўся за жывот і хахатаў, як не ў сабе. Вось, узяць таго ж Сяржа Мядзведзева, который пераклаў «Дарогу» Кормака Маккарці. Калі не чытаў, абавязкова пачытай тое, што шматлікія перакладчыкі, я дакладна веду на рускую мову, на нямецкую, яны шмат чаго выкінулі, таму што там вельмі складаны тэкст. Ну, вось я па-руску чытаў, цікава будзе па-беларуску прачытаць. Гэта зусім іншы тэкст, абсалютна. То бок па-руску ён вытрыманы цалкам у норме рускай мовы, у сінтаксісе, у пунктуацыі, которая патрэбная, каб зразумець. Але Кормак Маккарці робіць іншае, ён ламае ўсё гэта, таму што апавядаецца, расказваецца там пра апакаліпсіс, і разам са светам там у нябыт сыходзіць і мова. Вось, і ён гэтую мову паказвае, як яна паціху скатваецца там у нішто. І вось гэта Сярж Мядзведзеў ён вельмі клёва паказаў. Ён пераклаў таксама «Чараўнік краіны Оз», яшчэ можна купіць, таму спяшайцеся пакуль людзі, пакуль гэта можна яшчэ здабыць. Выдавецтва «Тэхналогія» гэта ўсё выдала у выкананні там ілюстрацыі малявала Кацярына Дубовік, таксама вельмі такія дыхтоўныя, здораўскія, шмат у чым эксперыментальныя можна іх назваць, але яны вельмі здораўскія. І там вось галоўныя гераіны па-англійску завуць Дорасі, так? Але па-беларуску яна крыху гучыць іначай. Як яна гучыць па-беларуску, пра гэта вы можаце даведацца, калі адкрыеце гэтую кніжку і пачытаеце. Вось. І там вельмі добры тэкст атрымаўся. Для дзяцей прям асалода чытаць не перачытаць. І гэта я толькі вось па пальцах узгадаў тых перакладчыкаў, якія перакладаюць прозу. Вось, бо я сам перакладчык прозы, калі сустракаю вершы, для мяне гэта, А калі брацца пра перакладчыкаў паэзіі, гэта таксама закапацца можна. Я адразу згадываю Ігора Крэпса, который нядаўна сёлета выйшла ў пачатку года кніжка перакладаў Машы Калека. Вось. Ты нават калі будзеш чытаць па-беларуску, ты проста прыхірэеш ад таго, якія гэта тэксты, як гэта пераклаў Ігор. Гэта па-майстэрску. А гэта кніга білінгва, і я магу чытаць гэта па-нямецку і паглядзець, як гэта... Я так не магу зрабіць ніколі, як гэта зрабіў Ігор, бо там просто гэта высокае майстэрства. Вось, узяць Кацю Маціеўскую. Яна просто... Яе хлебам не кармі, дай паперакладаць паэзію. Але яна знакамітая перакладам каго? Анджэя Сапкоўскага
Ведьмар. Ведьмар? Ага. Мгм. Ну во, боже мой. І ты... Ну, сам ж Ведьмара не читаю. Я вось гэта адзінае, што мне не падабаецца. Ні серыял не глядзеў, не разумею, чаму ўсе так фанацеюць. Конечно, не цікава. Ну, серыял не цікавы, кніжка клёвая. Ну, можа быць. Ну, тут не можа быць дакладна, ты просто і не чытаў. Ну, так. Вось. Ганна Янкута, которая, вось, на жаль, зараз трошки адышла ад перакладу, яна пачала свае ўжо аўтарскія праекты, там «Кот Шпрот». Зараз вось выйшла кніжка летась «Час пустазелля». Вось. Ну, як бы мне яна вельмі падабаецца як перакладчыца. Мне вельмі падабаецца, як яна робіць шматлікія вершы, которые, ну, там Шекспіра, як яна, напрыклад, пераклала, як яна пераклала «Пыху перад узятасць» Джейн Остэн. Ну, гэта там не дакапацца абсалютна ні да чога у ейным вось гэтым тэксце, які яна зляпіла. Там вось просто Джейн Остэн быццам бы яна сапраўды па-беларуску пісала. Ну, таму я ж кажу, тут немагчыма вось назваць трох асобных перакладчыкаў. Тут, ведаеш, вось гэта, я ж вяртаюся да вось гэтага серыяла «Анімэ Бакуман», вось гэтая супольнасць. Мне вось вельмі падабаецца, што мы, як бы, мы заўсёды цікавімся не тое, што там, што ў каго што новае выйшла, але мы там шмат з каго ведаем асабіста. І, ну, таксама перажываем там, як бы, праблемы аднаго. Вось. Таму, як бы, калі хтосьці новы чалавек далучаецца, там, ну, заўсёды гэта цікава, што за ён, што там, што ён можа зрабіць, што ён ужо зрабіў. І гэта, ну, вельмі такое цудоўнае сяброўскае кола. Мне, ну, вельмі утульна, вельмі зручна разам з імі. Уладзь Лянкевіч яшчэ трэба згадаць. Ён пераклаў вельмі шмат паэзіі з французскай мовы. Пітера Пэна ён пераклаў на беларускую мову, таксама з польскай мовы ён разам са сваёй жонкай Аленай Петровіч пераклалі «Зімоўка» Дамінікі Словік, сучасны раман сучаснай польскай аўтаркі. Ён таксама спяваеш песню «Сіндром самазванца», ён там лідар гурта, не ведаеш? Ведаю, а яшчэ Кейных жа. Што? Перакладзены. Не ведаю яе. Ну, Наста Карнацкая, вось гэта вось акурат, ну, я ж ужо казаў, што я вельмі рада, калі з'яўляюцца вось такія вось людзі. І вось Наста Карнацкая, яна вось перарасла з рэдактаркі ў перакладчыцу. І вось зараз гэта вельмі цудоўная пара, калі мы бачым, як яна вось, ведаеш, з нуба, так, я не ведаю зараз, старпёрскае гэта слова нуб ці не, як яна вырастае ў такога вельмі здораўскага спецыяліста, вось, па перакладзе. Вядома, што гэта такі шлях, который там ідзе далей за далягляды, ты гэта ўсё не бачыш, але, ну, яна вельмі моцная рэдактарка, яна у яе адукацыя ёсць, канешне, яна бачыць вельмі шмат у тэксце менавіта з такого тэхнічнага гледзішча. Вось. А зараз яна перарастае ўжо такую у творцу. Вось. І гэта вельмі здорава. Просто насамрэч так, і быццам бы і не шмат назваў, але і шмат у тым ліку таксама атрымалася. І то бок можна палічыць, што штогод у кожнай з гэтай перакладчыцы і у кожнага з перакладчыкаў ёсць нейкі праект. То бок можна сказаць, што на беларускую мову цяпер перакладаюцца шмат кніжак. Так, так. А успомніць Сергея Шупу. Успамінай Сергея Шупу. Все згадваем Сергея Шупу. Ну, Джордж Оруэлл. Ну, гэта ягоная праца. Габрыэль Гарсія Маркес, «Восень патрыярха», гэта ён. З іўрыту вось гэтыя пераклады Мойшы Кульбака. Дарэчы, ну вось я іх чытаў, але... Ну вось зараз перакладае ён Борхеса. Янушкевіч купіў правы, адразу там, здаецца... не, ладно, маўчу. Ён купіў правы на Борхеса, адразу на некалькі, але ён, здаецца, казаў, што на некалькі зборнікаў ўсё ж такі ён купіў. І Сергей Шупа гэта ўсё робіць, перакладае. Вось. Сергей Шупа рэдагаваў, дарэчы, «Вялікае Гэтсбі». Таму так. Вось. Ну, і, канешне, я забыў сказаць мастадонта галоўнага, дай Бог яму здароўя на доўгія гады, Лявон Баршчэўскі.
Вось. Мне, ведаеш, вось доўгі час як бы было адначасова, ведаеш, горка за Лявона Петровича, тому што ён пераклаў вельмі шмат. Але, ведаеш, у яго, як на мяне, не было такога, ведаеш, знакавага перакладчыка, перакладу. Вось, напрыклад, возьми Васіля Сёмуху, так? Гэта чувак. Гэта чалавек, который пераклаў Біблію, который пераклаў Фауста, Гёте, который там таксама шмат чаго зрабіў. Вось, ну, адразу там асацыююцца з гэтымі творамі. А вось узяць Лявона Петровича, ну, і вось, ну, мне, который таксама там увайшоў у пераклад, так, я ведаю творы, але, ну, назваць такіх, которые вось рэальна знакавых, ну, як бы, яны ўсе вельмі важныя. Вельмі шмат паэзіі. Вось, Генрыха Бёля ён пераклаў. Ну, Франца Кафку, 4-томнік, вось гэта, который у Коласа выйшаў. Гэта гаворыць табе пра што-небудзь? Не, ну так. Ну, вось, дарэчы, калі ты не заўважыў, то Франц Кафка гэта бадай што першы пераклад, ну, першы аўтар замежны, у которага па-беларуску выйшаў збор твораў. Прыкінь? У якім годзе мы жывём? Так, менавіта. Ну вось. І гэта ўсё зрабіў Лявон Баршчэўскі. І зараз ён пераклаў Іліяду Гамера. І проста, ну, як бы, ўсё, ён увайшоў назаўжды. Цяпер, ну, канешне, у першую чаргу ён застанецца ва ўсіх, у гісторыі беларускай літаратуры ўвогуле, як перакладчык Гамеру. Але, ну, ўсё тое, што ён як бы перакладаў да Гамера, ну, і ўвогуле, гэта таксама афігенна, тое, што ён зрабіў. І вось гэта, ну, праклала шлях яму да такой, ну, вось вялікай кніжкі, на якую ўсе будуць спасылацца. Здаецца мне, і жыве на Падляшшы Ян Максімюк. Калі не памыляюся, гэта ён у пачатку 90-х пераклаў першую палову кніжкі «Уліз» Джеймса Джойса. Гаворыць табе нешта гэтая назва? Што? Ну, я ведаю гэтую кніжку, так, канешне. Ну, кніжка напісаная вельмі складана. Гаворыць, ну, людзі кажуць, калі ты прачытаеш Уліса, то ты можаш прачытаць абсалютна любую кніжку ў свеце. Вось, і як бы мець сваю версію на сваёй мове Уліса Джеймса Джойса, гэта проста, ну, пашана для кожнай мовы. Вось. У нас, на жаль, толькі палова гэтага перакладу ёсць, і то не ведаю, дзе можна знайсці, ну, так, яна даволі рэдкая. Я калісьці не купіў яе у букініста, і цяпер дагэтуль ніяк не магу знайсці. А гэта быў нейкі сам выдат, можа? Я не ведаю, мне здаецца, гэта ўсё ж такі было нейкае выдавецтва, магчыма, падляскае. Магу памыляцца. Вось, але, ну, яно выданне гэта было, і мне здаецца, там колькасць асобнікаў таксама была указаная. Але, ведаеш, ну, перад беларускай літаратурай, перад беларускай перад беларускім перакладніцтвам застаецца такое вялікае, непаханае, шырокае, неабсяжнае поле, куды ты не кінься, ўсё трэба заносіць, перакладаць, узбагачаць нашу культуру пісьменную, бо, блин, ну, які твор ты не возьмеш, ён здаецца годны для таго, каб быць перакладзеным. Ну, гэта факт, так. Ну, я згодны. Ну, то бок узяць усю праграму хрэстаматыйную абавязковую, ну, як бы мала што, гэта толькі там, я не ведаю, до 10% ці дайшлі мы. Вось, французскую, англійскую літаратуру, як бы там конь не валяўся. З нямецкай літаратурай паваляўся трошкі. Вось, але, ну, наперадзе вельмі шмат, і гэта, ну, гэта цікава. Ну, здорава, ведаеш, вось гэтую, напрыклад, класічную кніжку, цяпер яна ўжо ёсць. Усё, адна цаглінка закладзена.
Я, дарэчы... І ведаеш, і адчуваць сябе таксама вось гэтай вось цаглінкай ва ўсёй вось гэтай вялікай забудове пад назвай беларускай перакладная літаратура, ну, гэта таксама такая думка, которая цябе заўсёды цешыць. Пра вялікага Гэтсбі я згодны, што калі ён звёўся, я адразу таксама схацеў сабе. Я не ведаў тады яшчэ, хто перакладчык. Я, па-першае, будзем ужо заканчваць. Па-другое, я спадзяюся, мне падаецца, што ў школе няма такога ў нас у белаліце нейкіх там глаў па беларускай літаратуры, дзе вывучаліся беларускія перакладчыкі, асобна нейкія прозвішчы. Можа, я такога не памятаю, каб вывучалі. Я калі вучыўся, у нас былі проста такія вбоквілы. Мы там... У нас нават была хрэстаматыя замежных твораў па-беларуску. Там былі асобныя урыўкі асобных твораў, там нават тады і Іліяды таксама былі асобныя ўрыўкі, которые мы там чыталі, праходзілі. Я не ведаю, як гэта зараз выглядае. У 5 класе, я памятаю, мы чыталі маленькага прынца па-беларуску, тады гэта ўсё было. Таксама ж выходзіла ў серыі школьная бібліятэка. Там, здаецца, кніжак 25-30 выйшла. Ты ведаеш, што ёсць, напрыклад, 2 кніжкі Фенімора Купера перакладзены на беларускую мову. Фенімор Купер, ведаеш, хто такі? Зверабой і апошні з Магікан ёсць па-беларуску. Так, дарэчы, апошні з Магікан, дакладна. Вось Вальтера Скотта 2 кніжкі ёсць. Усё гэта выходзіла. Я дакладна не магу сказаць, з якой мовы яны былі перакладзены, з рускай альбо з англійскай, але факт той, што яны ёсць, што іх можна знайсці, але, на жаль, толькі там у бібліятэках, рэдка, калі яны выкідваюцца там букіністамі, яны тады разыходзіліся выключна па школьных бібліятэках, і я мяркую, што гэта яны рабілі праз аўтарскія правы. Бо, ўсё трэба было купляць, хаця Фенімор Купер, Вальтер Скотт. Усё гэта ёсць, але гэта трэба капаць. Вось, дарэчы, апошні з Магікан 2 пераклады ўвогуле, здаецца, ёсць па-беларуску, даваенны, і вось гэты больш сучасны 90-х гадоў Джек Лондон, белы, ёсць белы клык, а ёсць белы ікол. І вось белы ікол — гэта даваенны пераклад, который рабіла Евгенія, на хвіліначку, Фляумбаум. Я нават не чуў пра гэта. Перакладала гэтую кніжку. Можна у нацыяналцы гэта ўсё пачытаць. І ўсё ж такі, калі капаеш, калі ўсё гэта глядзіш, вельмі прыемна бачыць вось гэтую пераемнасць. Я пра гэтае слова ўжо ўжываў сёння. Вельмі хочацца, каб калі новы перакладчык прыходзіць, каб ён не пачынаў заўсёды з чыстага ліста, каб ён бачыў, што штосьці перад гэтым было, штосьці прыйшло. Таму я, прынамсі, для сябе стараюся ўсё ж такі гэта не тое, што гугліць, але там падымаць, глядзець, ці ёсць гэтае што. Напрыклад, ёсць даваенны пераклад Віктора Гюго, «Адвержаныя». Вось там скарочаны, але ён ёсць. Жуля Верна, 2 пераклады ёсць. Дзеці капітана Гранта і штосьці там 20 000 лье пад вадой, але яны там кіламетры пад вадой пераведзены. Это ўсё. Вось. Яраслаў Гашак. Это «Прыгоды бравага салдата Швейка». Усё гэта ёсць. У 90-е, 80-е гады выходзіла у мастацкай літаратуры 2 серыі. «Скарбы сусветнай літаратуры», дзе там «Гронкі гнева» ёсць, Джон Стейнбек. Уолт Уитман, «Лісце травы», гэта знакаміты паэтычны зборнік. Шылера цэлы том вось выходзіць. І гэта ўсё можна знайсці на паперы. Толькі гэта не лічбавана. Ўсё гэта, мне вось трэба было, я перакладаў гэты нонфік пра вайну, і мне трэба было цытаваць Шылера. І гэтыя пераклады ёсць, і яны ў мяне дома, у маёй вёсцы, у маці ляжыць томік Шылера. Але мне трэба вось зараз і цяпер гэты тэкст. Яго нідзе няма ў лічбованым варыянце. Трэба ехаць у нацыяналку, даставаць, глядзець. Радзе там дзеля аднаго радочка. Другая серыя, там больш сучасныя тэксты выходзіла. Бібліятэка замежнай прозы, такія маленечкія кніжкі. Я іх бачыў дакладна. Вось, там таксама, здаецца, 25 томікаў выйшла, але такія неабыякія творы.
Вось яны больш сучасныя, але яны вартыя таго, каб яны перавыдаваліся і каб яны заўсёды былі на паліцах кнігарняў і каб людзі іх чыталі. Ну, вельмі шмат такіх твораў застаецца. Таму непаханае поле бярыся не хачу. Таму, Максім, ты таксама можаш. Не, насамрэч, вельмі добра можна якраз і пра гэта сказаць, што можна спадзявацца, што ўсё больш і больш будуць з'яўляцца добрых перакладчыкаў не толькі з Полацка, вось, з Полацкага універсітэта. Не адзін гаварыла ў Полацку. Так. І ўсё больш і больш будзе перакладацца кніжак і перавыдавацца таксама кніжак. Гэта вельмі важна. Ну так, гэта тое, што, патрэбна заўсёды, бо, ведаеш, я бачыўся там са сваім сябрам немцам, мы не бачыліся з ім з 2010 года, і летась убачыліся пасля доўгага расстання. Я яму там казаў, вось там выйшаў мой пераклад «Вялікая Гэтсбі». Ён такі, гэта было, новы пераклад. Я кажу, не, гэта быў першы пераклад на беларускую мову. У яго такія вочы былі, просто, што? Сур'ёзна? Нават пасля экранізацыі ён у вас не адразу з'явіўся. Усе адразу пра тую экранізацыю вспамінаюць. Вось. Таму, вельмі хочацца, каб такіх новых зухаватых маладзёнаў прыходзіла з такімі гарачымі позіркамі, каб была вось такая, ведаеш, здаровая супольнасць, здаровая канкурэнцыя, дзе ўсе сочаць за поспехамі адно за адным, і аднаго мяне. Не. І каб, ведаеш, каб такі бачу, і такі думаеш, я ж цябе перасабачу, мой жа пераклад будзе лепш, чым твой. Вось, і у добрым сэнсе гэта ўсяго. Гэта тое, чаму вучыць серыял «Бакуман». Дзякуй за гэтую размову. Дзякуй табе, што запрасіў. Я спадзяюся, што вы ўсё гэта паслухаеце, вам прыйдзецца паслухаць патронам дакладна амаль усё. Дзякуй усім, хто падтрымлівае нас, дзякуючы вам, шмат слова дзякуючы, мы робім новыя выпускі і сачыце за новымі абвесткамі, куды там мы паедзем, з кім яшчэ будзем размаўляць. Дзякуй яшчэ раз. Да пабачэння. Пакуль.